На-на-на-на-на-на. Лох. Так, мне здаецца, ім не падабаецца, калі побач з BT бегаюць. Я, конечно, не упэўнены, але у мяне сказаць, што не прыблізіліся, а не накаліва. Хвілінка адукацыі на канале Тоці. Усім целам прымаю піва. Я ўваходжу ў піва, а яно ў мяне. Піва цячэ па мне. Піва ў маёй крыві, півам дыхаю. Здорово, Алексеевич. Хвілінка адукацыі на канале Тоці. Футарал тое самае, што футляр. Вучыце мову. Разом з Тоці. Бог мой! Бог мой! Бог мой! Не глядзець туды! Не, не, я кажу ні! Цензура! Цензура, блядь! Разом. Мой Христос! Вось разумееш, цяпер прышпіл гэтай песні? Тая, што гэтая асоба на такую вось глыбіню засунула руку камусьці ў сраку. Это насамрэч цэнзура. Для таго, каб вы не бачылі, што я там пальчыкамі раблю. Церабонник. Бонник. Бонник. Блять. Что? Что это за хуйня была, блядь? Мяу-мяу! Мяу! Мяу-мяу! Мяу! Мяу-мяу-мяу! Мяу-мяу! Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу! Мяу-мяу! Консервы рыбные с бульбой и драники? Не, ну нафиг, не треба так больше класть. Мой Христос! Да ну я не спужаюся, бачите, пульс? Не, абсолютно не спужался. Пульс его не зашкаливает, не, нихуя. Там менш ставь. Калі гляджу на вас усіх, мае грудзі поўнае мурлыканне. Мяу. Разумееце, правда? У гэтым свеце поўным дракон. Ранее трава была зеленее, и вояры крутили головою нормально на 180. Не то, что зараз. Что, не умеете у паркур? Выходите! Я переиграл, знищив. Переиграл, знищив. Ну давай. Засмокшимся. Офигенно, боже. Не, ну на можно выкинул, ну, блядь. Бань, сарабань, бань, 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 сарабань, бань, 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 сарабань, бань. Ухухунчик, ей. Офигенно, класс. Офигенно, я обожаю цилиндры. Мне, правда, яны не пасуюць, але мне яны вельмі падабаюцца стылістычна. Да, што мне не пасуюць цилиндры. Ну, прынамсі, куды ён дзеўся? Паскуда, отдай! Отдай цилиндр! Отдай за...
цилиндр. Ладно, погнали. Собрали Гитлера на стройме. Мне еще музыку не включили. Ладно, погнали. Что отбывается? А, все нормально. Так, здорово. Да, Здорово, здорово. здорово. Там Эрик Одессе, там. З нами дух Так. Ерики. С нами дух Ерики, Эрики. яка самая розумна сьогодні сидить під кондиціонером. Ну, так. Коли б ви були розумні, ви були б як Ерик. Ми були б як Ерик. Все были б як Эрика. Так, музычка пошла. Пошла. Так. Як это робится? Хуй його ведає, ми Да я давно вот не... и- Ай, блін, у тебе лається нельга на каналі. У меня не лається на Тебе каналі? нельга лається. Шальоний пацан, здорово. Дякую за душу. Радий я тебе бачити. Так, Радий я так. тебе бачити, як ніколи. Вась, я реально... Тудоры на канале не вылазят. У кого? У меня? Ти стараєшся не лається. Это я не стараюся. То, что я намагаюся меньше лаяться, не означает, что мне нельга лаяться. Ай, здорово, дякую за душу. Вась, мы просто намагаемся быть культурными и family-friendly. Ахой со Словенска. Ахой! Ахой! Ось так і ось так. О. О. Ахой из Беларуси, так. Вась, так, что? Так, дык вось, про что мы, карацей, мы сегодня собрались, каб поразмаўляць з перакладчыцай Дредфілдс. Яшчэ. Вось яна яшчэ ў Дыскордзе. Перакладчыца Дредфілдс! Give us a sign! Are you friendly? Рагоча, значит, френдли. І з перакладчиком Дредфілдс. Я? Я тут причым. Ой, ты гляди, ты долучилася до раздачи. Я? Так. Ой. Я забыл тебе продать, ладно. Бери. Это фигня. Так, давайте Вось. спачатку. Карацей, як што атрымалася? Мы пераклалі гульню. Так атрымалася, яна доступная ў Steam, ўсё афіцыйна, бла-бла-бла. Так што можна павіншаваць нас з распачынам, з пачаткам Гэта не нашай першая гульня. кар'еры Гэта перакладчыкаў. не першая моя перакладзена. Афіцыйна. Афіцыйна першая? Так што афіцыйны, гэта наш першы афіцыйны рэліз нашай транслейт групоўкі. Вось, мы Так. такія малайчы. Карацей, справа такія. Некалькі тыдняў таму Падоба Інтэрактив, распрацоўшчыкі гульні Дредфілд, Рэміл Тодор ужо двойчы ці тройчы. Двойчы. Вось, напісалі ў твітары, што шукаюць людзей, якія перакладуць на свае мовы гульню, а мы не дурныя взялі. не дурны ўзялі, напісалі, сказалі, хочам перакласці на беларускую, і пераклалі на беларускую, і учора выйшла абнова на гульню, якая дадала беларускую афіцыйную гульню. Так. Вось, из гэтай нагоды мы, карацей, нам заплатілі за працу, вы не падумайце, мы не просто так, мы не за так, мы не за дзякую працавалі. Нам выдалі ключыкі халяўныя, і мы гэтымі ключыкамі сёння будзем радыя з вами падзяліцца. Дзякуй за душу. Так што, хто хоча атрымаць ключык на цудоўную Дредфілдс, на цудоўны хутар-хорроры, так бы мовіць, пішыце лічнік дай хутар. Вось. Так. Боже, гэта мы просто выдыгаемся. Тут просто, гэта все жарт. В сэнсе выдыгаемся. Ключыкі сапраўдныя. Не, ключыкі сапраўдныя, так. І сапраўдныя, і мы іх раздаем. Вось там нават спіс, хто ўдзельнічае. Так. Прабачце, Богему не мяне не лічым, калі вы яе я, ўжо мы пераразыграем гэты ключ, таму што я гульню купіла. Вось. Таму... О, ура, ура, ура! Ей! Так. Вось, мы будзем гуляць у гульню. Так. Рагатаць. Там з'явіўся новы контент, Там новая секретныя канцоўка. канцоўкі. Я не ведаю, як іх разблокаваць, Вось. правда, але... Таму... Вось. Будзем глядзець, рагатаць. І атрымліваць асалоду ад лепшага пераклада. Пасля арыгінальнага, вядома. Агучкі няма. Агучка, наколькі я зразумела, гэта прынцыповая пазіцыя распрацоўшчыкаў, што ёсць толькі адна, і гэта ўкраінская. Дзед. Мы прапаноўвалі агучку дзеда.
Ось. Не, ну дед там классный. Дед слухай. классный. Нет, агулом просто, ну, ніяк, ніяк. Я не буду з ним спрашатися. Це їх позиція, я не так хочу. Дед класний і все. Увогуле, команда распрацоўшчыкаў вельмі класна, у нас вельмі угарная перапіска атрымалася, тому што калі мы напісалі ў твітары, спачатку пад пастом іхнім у твітары, мы з Тодором такі пішам, пасля я напісала ўжо на e-mail іхні, мне на e-mailе адказалі, што а мы вас бачылі, го, пагналі, вось, і мы яшчэ, карацей, мы вельмі хацелі ў іх купіць ключы, каб разыграць між вамі, але нам не далі, нам далі іх за нашу працу, таму... Так. А мы іх все одно разыграем. Мы просили пару штук, а они дали нам не пару штук. Ось, у нас есть нормальная, ну, типа, там, пяток ключов нам дали. Хотя мы просили всего-то там штуки 2-3. Кэтхампер написал пераклад з украінскай на беларускую. Так. Напэўна, да халеры брацца было. О, ты ж О! перапрацавали, ты что? Я тут потел просто песос, як потел, ты не ведаешь, днями и ночами. Мне здаецца, больше всех потела я, калі вы сказали, што мы тут собраліся паразмаўляць з перакладчыцай гэтай гульні, то я подумала, што вы пра багему, я і сяджу, маўчу, хихікаю. А я не таксама перакладчыца. Але ты зрабіла большую частку працы, таму я нават і не подумала, што вы пра мяне. Калі б не было у нас 3 чалавекі ў камандзе, мы б ніколі не далі рад. Слухай, ты у титрах ёсць, Эрыка, ёсць, ты перакладчыца, ўсё. Верка подвоенная. Так не мусіць быць. Бляха, як мне гэта цяпер? А можа яна ловіцца мікрафонам? Не павінна, правда. А ну, Эрыка, скажи, што? Кажу, што. Зараз яна подвоена ці не подвоена? Мы Эрыку замкнули, яна крацей працуе. Вось мы не працуем, а яна працуе. Яна зараз одна працуе, а мы не працуем. Яна паехала да брата і працуе там, сядзіць з братам. Яна, дарэчы, Эрыка ж там гэта, піша гульню. Геймдев. Геймдев, так. Геймдевелоперка. Под кондиционером. Так, Эрыка, вось, ты у нас, красей, сёння ў гасцях геймдевелоперка Эрыка. Так. Геймдеверика. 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 Так, Эрика, что ты можешь распавесці про геймдев беларускі? Пожадана цензурна. А, цензурна? Не, Эрика падпрацоўвае разам. Цяжка. Падпрацоўвае, брату дапамагае пісаць гульню. Вось, інді-девелопмент, беларускі інді-дев. Вось, як бы там весело все. Так, Видали? з першага беларускага геймхода. Лічыш, што так. Блін, вось яшчэ наконт пераклада. Насамрэч, вядома, было даволі проста, таму што беларуская і украінская падобная, але большасць усялякай маруднай працы ўзяла на сябе я, і я вам скажу, што гэта не тое, каб так проста, таму што украінская і беларуская, яны праз сваё падабенства, яны напоўнены так званымі вось гэтымі ілжывымі сябрамі перакладчыка. Ты, здаецца, бачыш слова, якое ты ведаеш, як перакладаецца, але насамрэч я ледь не кожнае правярала ў слоўніках. Таму што трэба так. Таму што, ну, я адказная жанчына, вось. Трэба дасканала рабіць, а не херак-херак ЛЛМ-ка выплюнула ўсё херанули. І я кшталту некалькі разоў, вось мая гэтая Тут няма дапытлівасць. людзей, якія так рабілі. Дапытлівасць і адказнасць, яна выратавала мяне ад няправільнага перакладу, таму ўсё нормально. Окей, так, глядзі. Ці будуць у наступных гульнях беларуская мова? А хрен яго ведае. А хрен яго ведае. Насамрэч, ну, падобна інтэракцыі у іх яшчэ ёсць некалькі гулень, якія мяне зацікавілі. Там ёсць прышпільная гульня пра аднаўленне хатаў на хутарах вось такіх у вёсках. Мы можам прапанаваць. Яна не хоррор, так, я думаю, яе паглядзець, калі спадабаецца, чаму не, ну, тыпу, таксама перакласці. Яшчэ, тыпу, было бы класна, насамрэч, перакласці гульні, якія вось зараз прадаюцца ў бандле разам з Dreadfield. Можна будзе паспрабаваць выйсці на кантакт з распрацоўнікамі. Тая ж Аркадія кафе, ну, это вельмі вайбовы хоррор, просто офігенны. Я думаю, цалкам можа. Ён рэальна вельмі вайбовы не толькі для тых, хто там у Адэсе жыве, там у Аркадыі ходзіць там у гэтай усе кавярні.
И он просто, ну, нават для белорусов был. Потому что там выходишь просто у двор, там сидит некий мужик, бухая на дитячей пляцовці. Как у детенок там на ролі Так, мы ж пушкається. недавно глядзелі запіс трыма адкуль ён з Нідерландаў Чаліка. А, ну, І ён убачыў гэты Бензін. і здзівіўся таму, што мужик сидзіць на дзіцячай Ты што пляцоўцы і робіш? бухае. Прычым што ну сидзіць мужик бухае на дзіцячай пляцоўцы. Ну да, а дзе ж яму яшчэ бухаць, калі не дома. Культурныя дзеі. Так, Нет. ладно, где гульня? Щось мы затрындзелись. Боже, як гэта рабіць? Ема, я не памятаю, як гэта рабіць, я 3 тыдні. Зачакай, я пожартую яшчэ тут арыгана, британский арыгана. Ну, я давно тебя не бачила. Что меня заменили, что LLM-ку заменили мной. И я могу сказать, что я споживаю меньше водички и больше наргосов. Тому, як что... Не замінілі. Так, я зацікаўлены, я шчыра кажу. Мне падабаецца. Вось. Ты мяне ўжо зацікавіў. Annoying Squirrel. Офігенна, мне ўжо падабаецца. Трэба гэта... Так, Трэба гульню собі захаваць. Эрыкі транслируешь? Так. Эрэкі транслюецца гульня. Так, зараз я сабе у нотатачкі закіну. Ну, Я- пакуль не транслюецца, потому что она... Так, яна Згорнутая, згорнутая так. зараз. Так. Пусть гэтая кнопка напэўна. О! Ей! Ей! Глядзі, у нас уже 7 чалавек. Можа, разыграем один ключ? Не, давай почекаем. Не, давай Окей, почекаем, давай. как Ну. уже собрались все спаздуны. Давай гульня. Коли приедет загнить война, Гляди, то ты ты гляди. почнем. Ты гляди. Наша праца. Меню покажи, что ж ты одразу до гульні-то полез? Ну, загрузка. І менюшку я так само перекладала. І ти перекладала. Бегши, скокнуть, присесть, наблизить. Не зробила симуляцию по мяккости. Як то гэта зовецца? Наркамовкою писала. Наркамаўка, як тебе увогуле І- пасля гэтага? Сама Нормально. сабе здрадзіла. Нормально. Нормально табе? Вось, менюшка! Самае складана было перакласці што табе, працягнуць ці новая гульня. У наладах. Ёсць гульні з нашай мовы. Гэта добрыя навіны, так? Вельмі шмат што адносіцца да нашай гісторыі зараз адмяняецца. Ну так, не толькі ж Грунвальд адмянілі, яшчэ закрывалі крамы Так. гэтыя нацыянальныя арыентаваныя. Так, Культовые. Гонор, ЛСТР, И Рагну. Блин, мне так Так. подобалась Рагна, я больше Так. все за яе насамрэч переживаю. Я так і не купила собі ліцкачы, які рабілі ў калабе з ЛСТР. Як мне жыць А цяпер? я не шкадую. Я Я так само не бачыў купила ногі лічбы. людзей, якія патрапілі пад Мне- дождж у гэтых А кедах. мне А всё ногі одно. там чорныя. Ой, ты мне все одно. Але за наш Грунвальд так само вельмі Так, за шкада. Грунвальд Я шкода. вельмі мала Свято Сонца Христи. таксама ж не Свято Сонца, а дудкі таксама адмянілі. І Свято Сонце, здаецца, Так. так само. Ось. Ну, закручваюць гайкі чарговы раз. Незразумела, правда, для чаго і чаму, але... Ну, вось. Мега па-азерскі. Ахо. Эраў. Ахой. Танки, Саша. Наладаў? Так, налады показывайте. Вот, вы поглядите, якая прыгаживасть. Што, раздзяляльнасць цікавіць, ці што? Ведаеце, зараз будзе гэта зрыў таямніцу. Калі я была не ўпэўнена, як штосьці ў наладах перакласці, я ішла не на вербу, я... Чакайце, я дагавару. А гармоніка толькі одна. гармонікі Две? Заебись. Я, Карацей, правда, не ведаю, дзе. я, калі была не ўпэўнена, я ішла карацей у Replaced і чекала, як у Replaced перакладзена, таму дзякуй вялікі Эндзі за мову. Дзякуй за мову. Передаем. Дзякуй за мову, Эндзі. Вось, а яшчэ глядзіце у меню, калі выбіраеш мову, бачыце, што там напісана побач? А, ніфіга собі, слухай, я не заўважыў. Зараз схаваю, чакай. А вы бачыце? Там чатиком А вы перакрыта. бачыце? Ей, дзякуй. А не быль, дзякуй, давай выстать.
Дякую за Юросики, а не буль, дякую тобі щиро, дякую за підтримочку. Дякую за підтримку білоруського ГеймДева, білоруський. Так. Я аж не заговорився. Эрика чемодан занесли. Чемодан занесли. Вось! Белорусской. Белорусской, так. Вось, тут нават написано. Нават написано. Ну, собереш, гэта класна, што яны так зрабілі. Так. Блін, гэта круто. Ви бачите, які знайомі імёны? Ну. Блін, Ля-ля-ля. офігенно. Рекурсор з рекураями, що ти гэта? О. Это я її просто подкреслюю. Ось, так, чатик вернуть треба. Я уже у тебя такая подкресленная, просто не могу. Ось, так що там цікавило, мега по-азерськи? Директне слово блум. Блін, я не ведала. А хрен його віде, як у перекласі. Ну, блум. Гэта насамрэч тэхнічны тэрмін, які я бы смело позичав би і все. Ну, свячэнне гэта і свячэнне. Ну, зяеш просто зя. Зянне перакласць, ну гэта ну не зусім Да, зянне. да. А ми гэта абмяркоўвалі. Так, мы гэта Мне тут была абмяркоўвалі. ассоциация худшей с фильмом. Ну, Так, типу, так. чаму можна дисплей, а нельга блум? Ерика сьогодні гучить як Метатрон, каже Орегано. Метатрон. Ерика. Глаз. Так. Давай, не страшися. Азъес Метатрон. Не страшися, скажи ще. Так, скажи. Не страшися. У самый микрофон у рот засунь. Обедаешь так. Я сейчас засунула микрофон. Ладно, так. Не страшися. Вась, что ты хочешь еще раз повесить? Все, поглядели тут. Ну, Чему поглядели. музыка не та? Что за фигня? Який Ви сосну припини вода? покулі, ви ж гулять будете. А ну мусило... А, блядь. Вось. Во, там просто не то включилось. Так, вось. Все, новая гульня, погнали. Єй! Давай, наратор. Шмат, не шмат, но это в России машин з російським. Ой, я ведаю про гэта Urgent Brimstone, так. Там до холеры я... Мы это все ведаем. Умна ти. Жыццё у вялікім горадзе выціснула з мяне ўсе сілы. Гэты шум зводзіць мяне з розуму. Я вырашыў прадаць сваю кватэру ды пераехаць да сельскай мясцовасці. Адзін дзіўны дзед пагадзіўся прадаць мне хату з невялікую фермаю. Спадзяюся, што павольны тэмп жыцця, фізічная праца ды свежае паветра зробяць мяне. Фізічная праца. Не, ну слухай, гэта дакладна сімулятор выгарэла айцішна. Перагарэў, з'ехаў. Так, Нет, туды. Де? Ти говориш? Зайди, такая маленечка, коробка, свинечка. Где? А что здесь? Тут так. Не, глаза скальзили. Там очень хорошая свинечка, маленечка. Лох, Альсюшник, так, Орегано, я згодний, лох. Не падрыхтаваны ты. Мяне не заткнуць. У сэнсе, у яго ж дзве гармонікі былі. А, Не заткнуть ее. Не заткнуть, не спынить. Не переиграть, не знищить, так? Так, это все не то. На тебе музыку, можешь под музыку еще это робить. Ты мой банан. Я покуль мем вывалю. Так классно, калі гэта за мяне робіць хтосьці іншы, блин, офигенно. Я протер. А табе мана? Пойди. Ты лепш не банана, лепш вось записывайся у раздачу.
Здорово, Беляш. Так. Кэтхампер, это твой мем. Грок is this true? Зацветленный, правда, мем некий отримався. Мимасик Ави. Скільки там у нас? Еще 39 секунд тобі сидить. Что ты можешь расповести про свою тяжкую справу перекладчицы? Тяжко было? А як ти переклала слово курва? Скажи гэта гучна, калі ласка. Давай, ку. Як ти переклала слово курва? Все. Мені здається, нам і переєбє послідствия. Аві? Мені Блін. здається, тобі не здається. Чому воно так засвітлено? Дайте я... Ото. О. Аві, твой мем. Говоришь, мы можем без преступления наносить. Ой, У нас сонце так хапає. спекотно, кабзда. У нас кабжда спекотно, просто трэш. В вечерние часы у меня тут выходит солнце, зазираю у покой, и тут начинается просто жудос. Пекло. Тут еще зараз и людей шмат. Так, Эрики так само мимас. Так. Кто хочет поудельничать у раздачи, нагадываем, заходите в мой чатик, пишите «Хочу хутор» и удельничаете у раздачи. Будет несколько ключиков. О, Эрика, ты такой за сабочку, 33 уже разы, 33 месяца, ё-моё. Дякую за подтримку. Так, мимас, Эрики. На здоров'я. Что отбывается? Вы мне вы хайп-трейн злазили, вы задоволені? Так, Боєма, абсолютно. дякую тобі щиро Конечно. за протягивание сабскрайба, дякую тобі. Ось я і показую. Міленіальське сердечко, дякую тобі. Дякую. У Глебу низкий табепа. Ось. Да? Что, не умеешь так допущен размовлять? Не-не. Так, Эрика, тебе мем. Ось твой мем. Это Эрика что раз. Просто что раз. Ну я. В принципі, так. Я починаюся, в принципі, вже з таким тваром. Так, Мета Егоры. Мета Егоры. То есть недооценивает твою эмоцию. Ой, что? Ой, дякую за прайм, дякую. Нігільщик, дякую тобі за прайм, дякую тобі ще, дякую за підтримочку. Так, Мета Егора хтось і недооцінює. До речі, Мета Егора, як тебе на новому місці та праці? Я сподіваюся, як це не з нового місця у тебе ситуація. Як там Уже ще гімназія? канікули. Канікули? Ні, ну слухай, все одно, що ніяка праця мусить бути. Погнали. Так, Хутори роздаюсь, роздаємо. гідрація ще, нам треба водички буде випити зараз. Ти долучився вже до роздачі? Dragon Wolf. Твой мем. Ось. Я не веду. У нас настолько спекотно, что у меня просто зараз фантазия выключилась нахрен. Так, водички выпить, водички, ось моя водичка. Нарешті гэтыя кубки сустрэліся. О, до речі. Кадри. Жесть. Ось гэта калава. Так, раздаюць хутары. Для гэтага трэба напісаць клічнік дай хутар. Раздамо хутор. Так. За 0 базовых. Ціхачук хутар. Ну там карацей написано ось тут. Як угоры, ось на далонці у мяне. Так. Треба Ну, писати. яшчэ і я на далонці. Треба писати тільки не у моїм чаті, а у Тодоровому чаті. У Так. Тодора на каналі. Ось. І
Да, мы раздаем хутор за 0 базовых. Так. Налетайте. Добре, що не за 2 умовно. Так, это мне показали. Подякую. Боже, ничего не поспеваю. Огонь. Пирабоньк. Тебе зробили тирабоньк. Я ее передам. А, ні! Боньк. По тирабонькой. А, чат огульний, і у тебе спрацювало... О, клас! Слухай, добре, спрацовує. Супер. Кайфи. Шарт хайп трейн. Тому, коли ви хочете закинуть, підтримати хайп трейн, саме час. Можете підтримувати ось. Отдай мне свой прайм. Може тобі ще й прайд мой віддати? Ти ведаєш, у нас один на всіх прайд, ну, він якби скончився 2 Всё. тижні назад. Так. Усьо, тепер не прайд. Добре, погнали далі. Гэта, коли роздавати будемо одну копію? Кому Блін, одному? давай. Коли? В сенсі тепер не прайд, это що, із нову орієнтацію міняється? Ну. Ой, Хедкампер, дякую за душу. Так, ми приїхали на село. На селі все весело. Ой, як тут класненько. Ой, Метеор, так само дякую за Поки ще душу. не весело, але обіцяє бути. Боже, GTA Фазенда, GTA Веранда. Я ж то раз ось, я эту гульню вже проходжу 4-й чи 5-й раз. О, у вас так само фазенда називають? Я думала, це тільки наша бабуля так казала. Ні, у нас так Це само є казали Фазенда. Ауді Фазенда. ще написав про Так, Фазенда. Я такий, о, я такое замилование одразу отчув. Фазенда, о, родное слово. Так, Фазенда, отчиняйся. Глянь на нього, приїхав. Ну, приїхав, і що? Виглядаєш так, наче ніколи нічого важче ложки в руках не Скажи, за тримав. лыжку. Насамрэч була Не ложки, спокуса а лыжки написати, попроще. це ж і за хуй нічого в руках не тримав, ось на гэтую фразу. Бо самі распрацоўнікі сказали, што як гэта прывітваецца, ну, по-моему, так слушно казаць, прывітваецца мастацкі пераклад. Так. Деда можна перакладаць вольна і мастацка. Подтягивание сапочки, дякую тобі щиро. Ось, тому реально ми думали, може, это, це ж і за хуй. Ну, это фольклор місцевий, якби нормально. Але, ну, ладно, ми переклали по-нормально. Не знаю, що ти тут забув. Що тут забив, що Але в забив? душу лізти не буду, діло твоє. Село не любить ледарів, тож роби те, що написано в моєму зошиті. Ну окей, будемо робити, що І не написано в забувай шутку. годувати Чічу. Вона любить свіже молоко. Любить свіже молоко, чи Ти що? можеш огучувати дедок. Не забувай кормити Шишу, вона любить свіже молоко. Торгуватися не буду. Для вас це не буду. 3000 долярів за хату, курей і корову. Що ти на мене? Що ти на мене так вилупився? Давай гроші. Давай гроші, і ти мене більше не побачиш, ага. Піздюнькає, побачим. Піздюнькає. І він ще за це з фляном прийде. Офігенний день. Так, лыжка тільки у Оригами. Лишка так у Орегана. Натисни тавком, развернуть щиток задач. Ну, ось. У задачах ти і я. Ми задачі, коротше, у шитку. Огучка? Ой, дякую за біцепі, Почти бесплатно. Не безплатний стрім. Так слухай, нам уже не були, а то занес на енергосу. Будем по енергосу після До речі, стріму. огучував у деда український стример. Тобто, все як має бути. На. Ніяких генерацій. Чича! О, я можу показати. Давай, У нас Чичу. є Чича дома. Давай. Показуйте нашу чучу, так. Давай. Яна магчыма таксама зробіць мяу. У нас є Чича дома. Я досилала фотки Аски в чатик у Аска? листе розпрацовщикам. Аска? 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 Чича! Мя. Пятка Я кисятка. думаю, було чутно мя. Вам було чутно? Аска, скажи, що Аска? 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 було?
Так, было чутно. Жулю, вось красивая свяшчыча. Я написала распрацоўнікам, што яна ў нас была рэдактаркай. Галоўнае, Яна спала. кантралявала рыбу. Мяў хрыплая, таму што яна спунькала. Так, спала тут нікога не чапала, а цяпер яна будзе хадзіць і крычаць. Я Ох. будзіла старажытнае зло. Яна мяне абудзіла. Ну не такое уже оно и старожитное, слухайте. Ну слухай, колькі 13 гадоў, старажытнае. 13 гадоў ёй. Час есці. Ежа, глядзі, у нас ёсць курыца. У нас ёсць... Это дранікі, дзіруны, напэўна. Мне падалося, ці на вуліцы замычала карова. Так, у нас есть корова. Что до тебе? У мяне тут няма месца, на жаль. Дзіруны украінскія. Вітанки, дёрти. Хлебчик. Здоров, дётя Екзі. Здоров. У нас Світаночки. сёння супольны стрим. Так. Так. Без мукі я не ведаю, дзіруны без мукі, напэўна, робяцца дзіруны. Жыва. Гэта Прикинь. Вось людзі настолькі цябе даўно не бачылі, што Я живая. здзіўляюцца, што жывая. Я живая, усе не стрыміла. Колькі 2 тыдні, больш за 2 тыдні. Я нават больш. Крыху больш за 2 тыдні. Стрыміла. Усё добра, я живая, я пастараюся выходзіць. Вось. Кантэкст, я распавядала, што я пераехала. Вось. І таму я зараз не стрымлю, тому што мне не асабліва талту ёсць дзе і як. Мяне зараз няма той асабліва прасторы. Але вы мяне будзеце бліжэйшыя часы бачыць хутчэй за ўсё ў гэтым пакоі, калі я буду стрыміць. Не. Буду карыстацца Бяры чужым пропуск. сетапам. Вось гэтым. Так. Лёс склаўся так, што хрусі папалам, і цяпер ваема ў нас. Так, і зараз я жыву на чужой канапе. Прытулілі. Так. Так, на чым мы спыніліся? Хлебушак, будзеш хлеб? Хлеб будзеш? Не мурчаць на вух. Варэнікі? Прабач, не магу гаварыць, мне мурчаць на вух. Занята, ладно, тады будзем лепш жраць. варэники, чым хлеб, шчыра кажучы. Вечар, сама то, хлеб. Жрем хлеб у вечар, на ноч. Час спаць, пагналі. Не, варэники. Дай Поздно. варэнікаў паесці. Няхай настаяцца. Дай Эрыкі Ну варэнікі. ладно. Там варэнікі з сырам трэба, каб плесня з'явілася, каб настаялася нормально ўсё. Іу. Так, ну што, так. О, Эрыка, хочаш пачытаць казку? пра звярынае Конечно. вока. Чытай. Давай. Табе О, спа- зашибись. Так. Ты ж чытала мой пераклад. Так. Так. Толькі мне і, дарэчы, гледачам таксама не бачна пачатак. Ты ў таму дыскордзе што- глядзі. Так, ты глядзі ў дыскордзе. Так, дарэчы. Дзе? Во, гляджу. У тыя часы, калі месяц на небе быў яскравейшы, а вада ў рэчках чысцейшаю, жыў у лагчыне удавец Мікола. Не меў ён ані дзяцей, ані жонкі, а толькі карову зорку. Адным ранкам зорка перастала есці, ды пачала цяжка дыхаць. Глянуў Мікола, а на ейным чале роўна між рагамі вырасла трэцяе вока. Чырвонае, крывавае і глядзіць наўпрост у душу. Спужаўся мужык, ды пабег да старой вядзьмаркі, што жыла ў яры за лесам. Вядзьмарка паслухала Міколу, ды кажа: «Не карова то болей, а звер, што жыве між двума светамі. І піць цяпер яна будзе не ваду, а твой сон. Аж пакуль не высмакча ўсяго цябе да апошняе кроплі. Ё толькі адзін шлях. Вазьмі нож, што памятае смак чалавечае крыві, і ўтыркні яго наўпрост у тое вока, што глядзіць пагрозліва. Звярыная існасць насыціцца, і праклён спадзе. Як пашчасціць, то ўратуеш і сябе, і жывёліну». І... Ей, Не, Я спадзяюся, табе, Эрыка, было прыемна чытаць, таму што было прынятае рашэнне
казкі ў гэтай гульні перакладаць больш працей больш таражкевіцкай граматыкай, Рашкевіца. Так. Так, я заўважыла і каб даць ёй зацаніла. флёр вось старых надрукаваных такіх вельмі старых казак. Вось. Такіх нейкіх забытых выданняў. Вось. Сабакі. Таму І- я была пэўная, што гэта трэба табе чытаць, Эрыка. Карацей, я думаю, што галоўны злодзей злыдня гэта дзед. Ідзі, ён сабачнік. Так. Ён 100%, гэта ўсё ён падстроіў, ён усё... Все Глядзі, жнівень 20... праблемы праз яго, таму што ён 2001-го? сабачнік. Бачу яго нават дэману сабака, чырвонае вока. 2001, ну. Метайгоры, дарэчы, піша, што праклён трэба яйкам выкотваць. Дёрдзі Экзі запытваецца. Вы ж Мгм. ці яйкі дадаюцца? У дранікі яйкі? Можна дадаваць, але не абавязкова. Все залежыць ад таго, які ты робіш. Калі дранікі, ты пераціраеш гэта ўсё на па сутнасці на мельчайшую тарку, тады не трэба яек. А калі робіш на тарку пабуйней, гэта ўжо будуць дзяруны. Вось дзяруны, як ва ўкраіне, у нас дзярунамі завуць таксама. Гэта будзе, ты ўжо яйка можна дадаць, каб яно не развальвалася ўсё. Так, вось. На вялікай тарцы, так, это тады будуць дзеруны. Дранікі проста яны робяцца на самай-самай маленькай тарцы, яны, па сутнасці, там не вось гэтымі полосачкамі маленькімі, а просто ў кашу пераціраецца ўсё, і тады смажыцца. Там не трэба яйка. Ні яно мука, тады- ні яйка, нічога не трэба. Так, і там яно дастаткова ўласнага крухмалу, каб трымаць гэта ўсё разам, таму... Так, Мяу. Крывіч і містер 8-біт Патейт. Здаров, Якія? давно не бачыліся. Так. І далучайцеся да раздачы. Так, Вось, тут. так, нагадваем, што Дай у хутар. чаце можна напісаць клічнік «Дай хутар» без прабелу. Тады вы паўдзельнічаеце ў раздачы ключэй на гэтую гульню, Угу. якую мы тут утрох пераклалі на беларускую. Гэта афіцыйны пераклад, і вам не трэба нічога пампаваць. Вось, вы атрымаеце бясплатна гульню адразу з беларускай мовай. Як вам такое, а? О, долучыўся. Ей! Даросны Элскрім. Танкі! Що цікується, що цікується. Розцвіла шовковиця на околицях. О, розцвіла. Яблучки ямо. У гэтай гульні ёсць ашибка, з'есці ўсе яблукі. Еш. Еш. Гэта яблука прыйшлося з'есці двойчы, я спадзяюся. Гэта на тенденшналі. Еш. Я ўжо тут зрабіў гэтую ашибку. Мне ўжо 100 ашибок у гэтай гульні. У мяне ачывак. У Было цябе з няма. майго аккаунта. Дарэчы, так, трэба было Слухай, з давай твайго перезапустим з майго аккаунта. Каб былі ачыўкі. Можна. Го. Але ці гэта... А, якая роля? Да я тебе могу мышку подсунуть. Так. Так. Где тут Steam, изменить аккаунт. Реально я могу... Блять, я-то не гуляла и... Гулял Ты ты? хочешь сесть на мою фотелю? Ну, паглядзіце на Мой яе. трон хочеш? Крэсла Сікорскага і націскаць на кнопкі. Ну, нифига себе, у Ну. Красла Сикорского сесть и на кнопку натискать. Да. Хочу. Ты лепше своими френд-реквестами разбирайся. 8 штук висит. Ну, висите, висить. Что ты гэта адразу? Хочу есть ягонай лыжку. Яшчэ я жонку заберу. Ага. Ага. Есці ягонай лыжкай і гуляць ягонай мышкай. Так. Может, ты еще и долгунец мой забираешь? Вы зараз можете назіраць, як адбываецца гвалт на твічы без рэгістрацыі смс онлайн. Калі потым, калі багема знікне раптоўна, вы разумееце чаму. Таму што калі нехта гучна Схапіла плача, без то концерта, выпендрываўся, не знаеш. ёлка. Ну, без концента ухапілася за долгунец. Ладно, я не крыжу. Ну. Так. Пакуль што толькі яна цябе крыўдзіць. Nail Scream, так, гульню пераклалі на беларускую мову. Так. Мы. Мы.
Яна, я і яшчэ Эрик І духерики. Так, духерики, які з Так. нами. Так, ми утрох пераклалі гульню на беларускую мову афіцыйна. То бок яна ёсць у гульні. Котка? І котка. Котка редагавала. Так. Так, давай. Давай. Мы можем это прокликать. Так, можем это прокликать. Да. А еще можем показать рандомный мем. Я моя прокликать. Куда ты моя На крысе вечарэе сонца звальвае. Калі побачылі, як баема хапае Тодзі за даўгунец. О, май! Так, рандомный мем метаігоры. Калі побачылі, як баема хапае Тодзі за даўгунец. І напише, що побачила сьогодні мою ду... Ну, побачила! І що? І що? Як? Так, это... Я уже сгубил, чей мем я показываю. Зима близко, каратей. Рано ще. Можна ближей? Куди пісос? Деписос, блин. Так, я ще один мем, напевно, був. Чатик пролетел просто... Снейл Так. Скрім. Себе ли добыл О май. Снейл Скрим. Калі бачиш усе гэтыя мемы, усе гэтыя жарты. Остановитесь. О, блин. Не, Рыбу, мы ну не ладно, збираємося спиняться. Ми тільки почали, ви що? Так. О, Снейл Скрим, 15 стримів запар. Дякую тобі ще раз. Дякую, що приходиш. Зараз дід прийде. Так от на. Давай. Дед. Глянь на нього, Ти приїхав. погляди на Так, його, Уключи приїхав. діда. Уже уключив. Ти на... Да, екран. да. Я, конечно, розумію, що всі хочуть на тебе глядеть. Давай. І погляди на його, приїхав. Виглядаєш, ніби ніколи нічого цяжей за лхую у руках не тримав. У нас мастацький переклад. Не знаю, Не ведаю, що ти тут забив. але в душу лізти не буду. Справа твоя. Село не любить ледарів. Вёск не любить лайдаков, тому робі тое, що написано в моїм шитку. І не забувай кормить шишою, вона любить свіже молоко. А наливаться не буду. 3000 долярів за хат, кури і корову. Що ти на мене так вилупився? Давай гроші, і ти мене більше не побачиш. Да, пиздюнька. Як дихає. Як дихає? Так я насамрэч А дихає ён тяжко. Я насамрэч вожик. Я вожик. Я просто маскируюся. Выдаю себе за стримера, а вы ха-ха-ха, а вы подумали, что я не вожик, ха-ха. Надурив, ха-ха. Головне, сіпатості більш не додавай. Ми на небезпечній території. Чик-чирик. Самый хитрый чик-чирик. Я чекала, коли прийде в цей момент. Я була впевнена, що... Боже, стримю колись класно. А що там не працює? Хай, дай погляжу у чатик. Що там не працювало? Алерт з гармошкой зламався. Дак ён один ці два рази його можна активувати. Типу, один раз на одного чоловіка. Здається. Так, все, протягивай. Пираночки. Піраночки? Пираночки. Піраночки. В огулі поглядзіце на гэту хату. Гэта... Ой, водичка.
Котка мергать умеє? Яна, гляди. Давай гулять з її в гляделки. Я наглядись. Мені здається, у нас у покої тут- розповіла... Протягуй. Що? Протягуй. Котка глядить так, ніби я розповіла їй історію свого життя. Мені здається, у нас у покої тут зараз такая баня, так вільготно, що я можу просто несколько годин сидеть, не моргаючи тепер. Я уже мергнула. А я не. Ну давай, Чиша, погуляем. Ты не ведаешь, с кем ты зв'язалась, а? Я перемогу тебе, бездушная лишбовая машина. слезаться. Не. Моим ушам нічого не страшно. А ще у їх контактні лінзи, там у мене умнейшая оборона. Только я уже так сижу. Тебе не оборона, у тебя наоборот необходимость мергать баф? частей. Я уже не памятаю смак хлеба. Я так давно не мергал, як это робится? На конт агучки уже богема розповідала, що вирішили розпрацьовники, що буде тільки українська агучка. Ладно, только перемогла. Але я все одно еще не мергаю. Я реально кажу, у нас тут так вильготно, что... Так, ладно, у меня уже крыху размывается все. Мергай. Ладно. Мергай, Мергай, давай, мергай. быстрей. А тут так снег Сос. расплывается. Ты так, Погнали. Шуточек. сейчас есть. Давай, погнали есть. Вареники. Вареники? Вареники. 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 Для детей жрачка якая, уф. Вареники. Вареники. Ням-ням. На наш. На ніч. На наш. Надо. Углеводы. Ерика хоче вареники. Вареники. Треба їсти вареники. О, поглядите, ковдра, а? Ты А? же. Ты Где грызки? Чиша? Где Чиша? Где Чиша? Где Чиша? Чишу знести. Нет, Чиши не там. Ой. Чиша тут. Ну, погнали тогда спать. Поделись Рикой вареником. Коли я гэта читаю услых, я на них двусенсовно учись. Вог, это репутация, конечно, у меня. Вог, это у меня аура. Ковдра не... Да нормальная ковдра, что? Ну. Зацените. О. Ён обдерты, напевно. Вот. Мы уже читали эту Так. казку. Эрика читала. Мгм. Так, я думаю, що нема сенсу повторять, бо гэта доўгая ўся песня. Треба вышитые квадраты. Лоскутная ковдра, ці як там это? Ранок. Треба адчыніць вокны, налить воды ў карыта, Мгм. накасіць травы і накарміць карову. Вось, адчыніць вокны таксама, налить воды ў карыта, накарміць курэй зернямі. Будзе зараз коровку выганяць, все будзе. Будзе О, рано. паглядзіць. Кажу, якая. Слухай, дадалі гэтую штуку не было. Не было фоткі гэтай прыгажуні. Прынамсі, здаецца, не было. Увага! Мы не в селе были с изображениями оленей, а тут, здаецца, былі дзесьці олені. У Ні. мяне таксама былі алені. У нас таксама было шмат. Я нават пэўны час думаў заказаць сабе і на такі гульні вешаць ззаду. Донбасс. Блін, ты калі сказаў заказаць, а што можна купіць такіх аленяў? Конечно, их до Можно, холеры можно. продаецца розных. Я хачу гэтых аленяў. Па ўсіх О, оленей Мне вылез. трэба. Чича! Піча. Паркоча. Что-то за руны на листочках? Ну, руны. Это все как форшадовинг. Як это Так, называется? так. Нам намекают, что Чича. будет неспокойно все. Чича. Так, Яна кажа добре. мя, яна з намі размаўляе. Так, Мяу. Эгатаска. Ну, Ты уже Аска атрымала таксама ссылку. калі Я гуляеш, ведаю. калі заходзіш. Нам треба выйти на вулицу. Так. Яблоки. Иди ешь яблоки. Красик это надолго. Музыку. Тут их 10 под сотню.
Плотню? Ну, 10 так. Ой. Ладно, не под сотню, здесь 50 штук. Ну так ладно, не треба. Я уже съел. Больше. Так. Отшли. Бліворуч. О. Я зараз усе запила смочу. Лосмош. Збираю все. На Олкс-то докладно можна Так, нанести я таке. бачила. Powder з оленями? Заезд их рас- Чим? великими Я сказала с тиграми. Іграми? грызками. Там. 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 Блін, не розумію, а як виглядить стрик? Ой. Ну. Вже Показує. згубив у себе стрик. Никто тебе не поверит. Ось так, ось у мене там було Ні, вже мені ніхто не 60. повірить, що в мене був стрик капець який. У меня так само был капец. Ой, никто теперь не поверит. Яблоки. Там. Какой сад яблони. Просто ошалеть. Ну реально нема. Тоді отыгрывал лайдака и вместо того, как працевать, доить коровку. Трое яблок. Ну, в принципі, справедливо. Я, напевно, першим чином так само б яблуки жерла, а не ось це все. Так, а як можу... Ну все. Не мог злететь стрик? Може, нет, ты заходил до меня, коли я Конечно. примила с Класі, так. Фигня. Нормально, что на фоне музыка. Так, покуль я нажру яблоки, все одно ничего не отбывается. Пенсии ничего не отбывается, я жру яблоки. Грызу, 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 я грызу, я грызу, я грызу. Грызи яблоки, давай. Я не там, леворуч. Ось туди, ось там яблоки. Там. Тут Я, мне здесь ще здається, так я уже само. сожрала усе, але я чуть Ні, не гляди, бачила. шукай. А, Може, не все знайшла. Я грызу. Можно на шифте бегать. Я бегаю. На shift? Спринт? А. А, Так. ну ой, ой. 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 Треба тільки з землі яблуки під'їсти. Так, ну з землі я вже, здається, зжирав. І не помитые. Саме смачне. Саме смачне, так. Так, з паразитами. Блін, треба брати так. Алі- Так, давай-ка я пробегусь по Давай. паразитами. Об кашулю, обтерці і все. Так. Тоже. Такий легкий сніданок, 30 яблуко. Ну да. Ты нормальный легкий сніданок. І ну ж навіть не зеленые, слухай, навіть не облегчишься нормально після этого. Это вугле Здавалося, тут не буде унікальне стільки сили. досвід. То, Я тому живу. що персонаж Так уже ладно? дорослий, зелений, а це для дітей. Чича. И она просто яблоко затиснула здесь. Нет, да я. Покуль шукаєш, я зганяю. Давай. Ось ми засталіся одні, сам на сам. Я захопив, поспіхово захопив Власний стрим? Власний богемін стрим. У мене ж у богеми так само моєго ОБС все стримиться. Тому що ми не знайшли, як налазити інакше. Тому у меня з одного ОБС стримится на 2 твича. Блин, подобно, что нема больше. Ачивку докладно не дали? А, так дали ачивку, все. Можно сидеть, глядеть на чишу. О, Глядзець на кота гэта Чыча, заўсёды добрая. залезай в ведро. У нас будет аттракцион. Давай,
Давай, у ведро, аттракцион. Покатаешься. Там прохолодно. Темно. Тебе сподобається. Невеликая простора. Ну, просто... Чичик, это просто великая скрыня. Ты не гляди, это не колодишь. Залезай в ведро. Великая скрыня. Посидишь, там классно будет. Не хочешь. А дарма. Іся. До речі, можна гэта яшчэ раз пагуляць у хоррор-бінга. Не трэба спускаць кота ў калодзеж. Гэта не кот, а котка. Кота не трэба, котку можна. Насамрэч нікога нельга было. Мяне насамрэч ёсць ну, ладно, не тое, каб дужа траўматычна, але адзін з маіх котоў, ну, котоў маіх бацькоў, ён загінуў у калодзежы якраз. Ён дзесьці дзесьці ўзімку, калі яшчэ не замёрзла ўсё, у нас калодзеж быў такі такая фігня была на самім калодзежы. Трохкутная вось такі дах. І калодзеж сам круглы, таму па кутах былі вось такія вось трохкутнікі, куды гэты кот залез і сігануў у калодзеж. Ось. Такая сумная гісторыя. Гэта закрыма ж. Ладно. Воду иди налей. Водишки. Угу. У мене в селі була бабуся, вона завжди кожен рік брала кошенят і... Угу. Ні. Іди ще за поводу. Тобі ще курам треба дати. Моя бабуля так робила со щенюками, покуль я не подросла, а потім я стала уже трохи соображать, що відбувається, і не дозволила гэтага зробити. Вона сказала, ти сама з ними возися, і я їх ростила сама. У всіх була така бабуля. У мене батьки одночі так зробили і закопали. Нет. Один раз після гэтага так не робили, бо це було занадто тяжко їм для психіки пройшло. Після гэтага вони просто почали роздавати. Ну, далі роздавати. В выніку ўвогуле стерилізували. Бусинки. Вось гэта самы правільны падыход. Гэта што за... Стерилізаваць котку, і кот це будзе Телепортація з колодзежа до раздаваць не стримерки. трэба нікога. З колодзежа до стримерки. Бусики. Не орегано. Стрип-стрим? Починай, починай. Клади ведро. А, у вас был журавель? Это, здається, журавель называли. А, журавель. Ну. Крыла с супротивесом. Деревянным. Тодор, вытягивай сукенку с колодежа. Сукенку с колодежа? Тебе какую сукенку вытягнуть? Что я могу тут пропоновать? Это будешь? Киберпельчатка. Не похвалился своими новыми слухами. Опять по пульте мне. Ты Добре. воду там это курицам Ты неси. несу, несу. Иди свиням дай. Яким свиням? У нас нема свинь. Усеянные свиньи. Собаки такие, блях. Вот выпустишь их на огород, и на тебе все потопчут собаки такие. Ой. Так, добре. Нам треба взяти перці. Рай. Глядите, якая пригожунька у нас. Глядите, якая пригожунька. Тушка. Иди. Как у него.
Глядите, якая яна якая милая. Глядите на эту коробку. Так, какой ужас. Так. Вдыхаемся новыми слуховками. Опа! Все, кибер. Кибер пайшоў. Видите? Я час дарма не губляюсь гэтыя тыдні. Я сабе майстарыў кібердрэды. Зяючыя. Цяпер у мяне крутыя дрэды. Зяюць у цемры. Асвятляюць ноч. Цяпер мяне можна будзе знайсці ў цемры і без маіх падказак. Курва пола. Вайс, погнали далей. Я посижу тут, поотсветляю. Так, на Ну так, назва канала лучше зайти. Наверное, надо мной, тобой. не над тобой. Добре. Має сенс, так. Не, выводить корову не треба. Яна ленивая. Ты траву коси, а не поветра. Дерев'яна статуэтка орла была, здається. Я не траву кошу. Правильно. Так, тепер по вілу йди. Тут корова, у яе лакшери жыццё, і яна нават са стойла не выходзіць. Яна стаіць там, караці сабе, ёй прыносяць ежу, за ёй прыбіраюць. Ёй паветра вось вокны адчыняюць, праветрываюць ёй усё. Лакшери жыццё. Так гэта. Ми ще не ведаю, як віли виглядають. Зараз це буде спідрад. Маю робити коровою, слухаєш, Аліна Пацук, я б так само не відмовився. Живеш собі, тебе ще і за цицки мацають регулярно, ну. Я Кайфуй. не можу сказати, що це Ашелі. Так? Регулярно. Мені норм. Ну, ні, тобі там. Иди корми душку. Обосранная корова стоит. І вона не обосрана. Я ще один мем. І вона чистая. Бачиш, яка срашка-то? Ножки-то які, м? Ти моя солодкая. Ну. Солодкая. Мех. А вот. Оп. Оп. Жерці. Сюжет. Ну тут сюжет не той, як складаний у гэтай гульні. Це досить просто. Але тут есть секретные концовки. Я не маю ніводної Ну, далі здогадки ти не будеш маю, як гуляти, я зробити. же обсерусь. А ты давай обсирайся. Не-не-не. Давай. Я же обосрусь. Гэта покой обсеров, давай обсирайся. Обсирайся. Я покурю за Что жрем? Спадарство. Что жрем? Хлеб и курочку. Драники. Драники хлеб. на опошнее. Добре. Елих. Елик жрать. Елих мы жрать не будем. Елик А. с зернем, так, это база. Вон. Хоррор? Жрем. Що? Побачиш, що там хоррор. Потім ще буде. Не, гляди, это уже хоррор. Тебе треба выбирать между драниками и курочкой. И съесть можно только что есть одно. Хоррор. Зато глядите, это сольница драуляная. У вас была ось солонка драуляная? То есть такая... У меня была. Добре.
буду есть хлебуш. А покажи ще раз солонку, коли ласка. Раз покажу. А, стоп. Не покажу. Нас телепортовала. Сцена. Ось тепер покажу, гляди. Бачиш? А, у нас не такая була, у нас була інша з кришкою. Тут фишка есть. Ой, глядите, какие палки. Баз. Баллончик, ну. А, Одразу с этой, с горелкой. Ну, так зручно. Ну. Так, таранка. Нам треба наловить рибу. Еп. Как вот, ну, сколько это? Ну нахрен. Ну, ведаеце, у дакуменце для перакладчыкаў не было напісана, калі на мяне выскачыць, што там Не, концовка залежит от того, что ты будешь робить при конце. Ну, там перед концовкой. Так, нам трэба накапаць чарвякоў. Тут может быть 3 концовки. Больш, 5, не? Мгм. А, Угу. дрэнныя. Вельмі дрэнныя. Здорово, все на место. Танкі! Он, наверное, тебе зарейдил. И не модификации. Так, божа, даруйце, калі ласка, я просто зараз ідзе рэстрым з ОБС Мгм. Тодзі на мой канал гэтаксама, па факту у нас аднолькава адзін Ну, той же так. самы стрым. Ось, просто на 2 каналах адначасова. Ось, вітаначкі, дзякуй вялікі за рэйд, вельмі радая вас бачыць. Што ў Здароў. нас сёння адбываецца? І- Дякую за душу. Дякую за. У нас сьогодні відбувається така справа. У гульні Redfields учора була обнова. Вышла белорусская мова. Так, і цяпер у ёй ёсць афіцыйна беларуская мова. А перакладалі гэту гульню. Так склалася, што 3 чалавекі, якіх вы, мажліва, ведаеце. Зараз мы покажем. Зараз мы пакажам. Глядзіце. Вось нейкая МС падкрэсліванне багема. Кто Нейкі... это может быть? Я не ведаю. Нейкі Тодзі. Воу-воу-воу. Кривіш уломился с 2 ног. І яшчэ нейкая Эры Кураями. Ківасісайн. Вось. Хто гэта? Не ведаю, хто гэта. Вась, это мы, карацей, так. Так атрымалася. Так, і мы яе перакладалі, і сёння мы вам паказваем, што мы нарабілі, гуляем, і на гэтым не заканчваецца. Прышпілы. Яшчэ мы не проста вам паказваем. Мгм. Яшчэ мы вам раздаем 4 ключы на гэтую гульню. Так что, кто хочет долучиться до раздачи, пишите «Дай хутор». Так. И что там написано? Дай хутор. Так, дай Клічнік хутор. спочатку, Клічнік. клічнік, а потім дай хутор. Так, без Так. пробела. Вы долучаетесь до раздачи. Я думаю, мы под конец стрима разыграем 4 ключики. Угу. Вось. І ви отримаєте гэту Слухай, гульню. дай-ка я прогляджу, як гэтая фігня працуе. Добра. Мы ж нават не пратэставалі, як Мы гэта не фігня. протестовали. Вось. І ви отримаєте гэту гульню. Будзе беларуская адразу. Можете погуляць самі. Price Spots. А можна змяніць Price Spot? Калі мы збіраемся, гэта все адначасова? Напэўна, мы уже не Раздаваць. зможам, там пачалося. Гэта трэба будзе тады нанова. М, Так, давай мы зараз зробім розыгрыш аднаго. Ну давай. З тых, хто рано прыйшоў, давайте разыграем першы ключик. Так, Пу-пу-пу. бо хутчэй за ўсё трэба будзе людзям нанова заходзіць у Давай. раздачу. Трэба нейкую весёлую песенку пад гэта. Пад Правильная гівэйчык. версія. Так, гэта не... А, не, гэта не тая версія. Так, ладно. Ласка прыйшла. Наша галоўная рэдактарка. Так, 20 чалавек у раздачы. Дзе тут якая? Якую музыку? О, стойте. О.
Все, музыка есть? Музыка Показывай, есть. показывай цалком. Аску. Это Чича. Это Чича. Кричить. Она кричить на меня знову. Яна завсёды кричить. Я назову все так. Особливо на тебе. Так, давай, пик Winners. Это... Загорнина. А, разгорнусь, так. О. Вось, такую раздачу мы влазим першы дню, так что... Магчыма, я яшчэ такую раздачу зладжу на просты дзень, на свой дзень нараджэння, просто раздам нейкі старункі людзям. Дарыя. Всё. Дарыя. Так, у наступную сераду я буду святкаваць свой дзень нараджэння на Твічы. Будем гуляць у хорары, я буду раздаваць нейкія ключики. Ды гэта вы пераклалі? Так гэта мы пераклалі. Мы Дарога пераклалі. Беларусаед. Дарогу. Мы утрох. У гэтым пакоі. Так. І ў суседнім таксама. Мы перакладалі гэта і ў гэтым пакоі, і ў тым пакоі. Ой, у якім пакоі мы толькі не перакладалі. У Все сральніку пакоі не цяпер у перакладалі. хаце перакладаныя. Так, пік Winners. Хто? Мета Егоры! Так, А, можна будзе рерол. так, віншуем цябе з першым ключыкам. Беларусаед, дарэчы. Напішы клічнік дай хутар без прабелаў. Так, першае. Як тут напісаць? Напішы... У асабоўку напішы яму. Міма. Ты... Міма. Пішы... Native card. Whisper. Опа. Трымай. Паспрабуй, працуе ключик? Так, мы табе скінулі. Так, цяпер раздачу трэба нанова ствараць. Finish and close. Я не хочу фініш, я хочу перезапустить просто її. Ну, рерол вінерс. Весь кнопка. Тобто можна буде. Так я уже не могу її А. активно зробити. Ну, фінішем просто там дивить. Так, блін, значиться, треба по новій. Адзнач, каб 3 було. Три Ой, ключі. 3 ключі. Chat message, Dreadfields, дай хутор. Все. Card giveaway. О, Так, все. Знову напишіть усе. Білорусаєд так само. Усе пишіть дай хутор. Я не буду писати. ось. Пиши дай хутор, каб удзельнічаць у раздачы Dreadfields. О, ось бачите, Два, раз, ви... два, три. вас адзначає ось там зверху, коли ви долучилися. Ось. Ось тут. Ось. Ось. Ось там. На долонці треба. прям. Так. Ой, ви у нас на долоні. Так. Все. Так, перший ключик пайшоў. Мета Егоры, ты нам, калі ласка, адпішыся, калі яго актывуеш. Так, Мы каб дакладна мы верылі. ведали. Потому что мы ж не спробовали, я сподіваюся, що він працьовний. Не, ну як мы іх праверылі, што яны Так. працоўныя, калі... ну, типу, У меня ось. куплено. У мяне Тебе так само куплено, куплено. Ну, я першы яе купіў. Проверяй давайте. Я как больш за то, я чакаў рэліз гэтай гульні. Ну да, ты же так. Так, я чакаў. Я купила крыху позднее было. У тебе есть уже? Белорусаеда. Есть? Это гульня? Ну, подворишь кому-нибудь. Так. Вась. Так, это мы переклали. Ну, Мы. протягивай, показывай. Что, О, что показывать? Нарвосик. Ой, мальдопила. Так, мы покормили. А, нам треба накопать. Накопать, Дивіться, можем. накопать. У себя Что я написал? Я бачу понятно. ридльовку Светло. мертвого древа. Дай хутор. Все пишите, дай хутор. Все Ну, пишите. Ну, Все, мы все, можем все. знову паўтарыць гісторыю, як гэта атрымалася. Мгм. Карацей, распрацоўшчыкі гульні падобы інтэракцыю Дай напісалі у сваім твітары, што хочуць, каб людзі пераклалі гульню, ну, Так. пажадаючы, каб пераклалі гульню на беларуску, на сваю мову, карацей.
Вось, а мы якраз утрох думалі, а ці не перакласці нам модам Так. эту гульню ўвогуле на беларуску, а Так. тут такая штука. Вядома, мы адразу напісалі. Вось, і ўсё, нам адказалі распрацоўшчыкі, вось далі докі, мы пераклалі. Так, даслалі І ўсё, што трэба, мы пераклалі. Учора выйшла абнова, і Мгм. у гэтай абнове афіцыйна ёсць беларуская Ну, мова. прычым гэтую абнову чакалі ўжо тыдні 2 ці 3. Мы вельмі хутка пераклалі. Пераклад мы ўжо даўно зарабілі. Так. Як? Праз пару дзён пасля таго, як нам даслалі Ну, докі, Дык тут і перакладаць не так шмат. гэта было вельмі класна і цікава. Але гэта было весела так. Весела. Шкада, напэўна, што мы ўсё ж не мастацкі пераклад пакінулі. Слухай, ну... у нас- Цяжэй за лыжку нічога не трымаў у руках ты, напэўна. Якую лыжку цяжэй за хуй? Слухай, у нас увесь контент на стрыме. Ага. Тру пераклад на стрыме. Так, Так. Лед, где мертвое древо? Длёўка или мертвого древа? Где Не. мертвое древо? з айпада і складана пісаць столькі тэксту. Ну, прызвычайвайся. Завітвай часцей. Не Ну. толькі да богемы, да мяне таксама завітвай. Я буду вельмі рады. Где мертвое? Дзе мёртвае дрэва? Так. Какое мёртвае дрэва? Тут праворуч мёртвае дрэва. Вось. А, вось. Длёўка нам. Гэтая гульня, насамрэч, яе можна заспідраніць дзесь за паўгадзіны. Можа, табе аддам гулю, каб У ты... магілу зазірні. Такую. Что там есть что? Труна. Каля дрэва мусіць быць калектабл был. Не з гэтага боку згі. Икона. Господу помолимся. Адзіны, вялікі, магутны Ісус. А ведаеце, якую песню мы давно не слухали? Гэта, здаецца, дарэчы, не Конь к табе. намалявана нейкі Ніякіх Мікалай. Ісусаў. Хто Так, гэта хутчэй гэты Мікалай потворец. Ладно, достал клавиатуру. Адчужыся ад мяне, сатана. Ну, напэўна, не падпісаны так. Прынамсі, я не бачыў. Я тебе ні разу не бачыў сюды. Давай, выпраўляйся. Выпраўляй. Да не трэба. Калі не хочаш, не трэба. Але +1 гэта на крок бліжэй да пакаёўка стрыма, Так. калі што. О, Вітанчыкі беларусы, дзякуй табе за Цяпер- фолу. о боже, На крок бліжэй да пакаёўкі. Так, яшчэ бліжэй да стрыма. Каёўкі, ура. Выпраўляйся. Так, на 444 фолловеры я зладжу пакаёўка стрым, я буду пажыць драць. Устрою пакаёвачкі. А О. пасля гэтага, я думаю, кукінг стрымы я зраблю рэгулярнымі. Турская клавіатура? Всё, с А як тобой змяніць? ясно. Ты можаш я гентурскай клавіатурай А ты на пісаць, чым? я не пакрыўжуся. А ты- Галоўнае па-беларуску. Это на iPad? Клавіатура мне пафігу якая. А, да. На гэты, на iOS же там трэба асобна, здаецца. Не, ёсць беларуская. Не, ну калі Gboard, У гбордзе так. А я не ведаю, у мяне беларуская ўключна. мне таксама ўключна. Я не памятаю, як Мне, напэўна, Тарвякова накапала. асобна трэба было ставіць беларускую лацінку на iOS-ах і iPadOS-ах. М? Правечкі, так. Дарэчы, ёсць ашыўка выкапаць усё. А, ну Перакапаць давай. усё, пакасіць усё. Ой, ну давай перакапаем усё і пакосім. Карацей, стрым на 20 гадзін. Так. Трэнемся. А, на фізічнае не пераключае. О, пераключэнне. Ой, мы недавно так прогуляліся, паглядзелі на айпэдаўскія клавіатуры, вось гэты Magic Keyboard. Блин, гэта такая офігенная штука. Так. Мне так спадабалася. Там же і тачпад адразу для айпэда. Так, я таксама цяпер... На халеры мне ўвогуле MacBook, калі можна мець... Дык так.
Ну як? Ну, калі офіснай працай займаешься толькі, то айпада дастаткова будзе. А, гэта потым трэба будзе сажаць радыску. Ідзі гэта сена касі. Зараз покажу. Ідзі працуй, Добра, дед. баба! Іду. Ідзі касі. Я не баба. Бабка, ідзі касі траву, Мне здавалася консенсус у тым, што бабка Эрыка. Бабка Эрика зараз не з намі, яна з намі духам, яна назірае за табой адтуль. Добра. Куда? Назірае, як ты не косіш траву Не могу показать. для душки нашай. Ну я покажу. Яна на тебе душку пакінула. Чиша! Чиша! Не было беларускай? Выйдите рыбы. Это туды. Тут туды. Бачиш, там брама. Ага, Ось за браму йди. добра. Большие руку будзе посадить, прости, гэтую гульню. Эрика, тебе придется стримить. Эрика, допомогти. Ну, постримлю. Чича сидіть. Камінчику. Чича. Як ти туди залізла? З тобою Ну, буде як все прийшла? окей. Прийшла сошить, як ти будеш гудіть. Бусь. Будзе рыбу подлікваць. Яна подлічыць усё, а колькі ты выловила рыбу і колькі дала ёй з'есці. Давай старт зювалі. Карась. Карасю Карась. молимся. Адзіны, вялікі, магутны карась. Не, ну реально подобно на карасёў. Ну, Вась. Ну, это краснапёрка, напэўна. І як там іх завуць? Я не ведаю назву гэтай, я, на жаль, не ведаю па-беларуску. У мяне дзед па-расійску. Эй, лодка. Лодка, думаеш? Господи, карася. Господи, карась. Ну, на таранку. Танки, Таран. ниндзя. Ніндзя вітанкі. О, Чат агульны так у нас. Мы ж цябе таму і бачылі. Верлей по шипу перекрываць. Ну, типу, так ёсць. красца сорвалася. Дякую, вітаю, рад тебе бачыць. Вось, мы вярнулись. Як ты там? Здоров, дзякуй за падтрымачку, дзякуй, што 31 месяц уже запар падтрымліваю, дзякуй табе шчыра. Душу отдай. Все тебе не хапае. Конечно, не хапаю, я душный магнат. Не, так у нас аб'яднаны чат беларусыед. Гэта Stream Together піша і шарыць чат можна Так. зрабіць. Краснопёрка. Краснапёрка ўсё ж, ну. Ну, Всё я і ты сказаў, я ведаеш. пабачыў, што чырвоныя гэтыя плаўнікі. Так, а ты всё. калектор был вытягнула уже? Так? Вот. Так. Так. Будь у нас рыбы. Прям ранку. А сшиточек-то у краточку? Так, бачите. Бачиш? З полями. Как має бути? І у полі. Не самі малявалі полі. А вы ў дзяцінстве вы гэта ў школу куплялі шыткі адразу з палямі вось такімі А все ж. акрэсленымі ці Ну да. Так? Полями я были. сам правозіў у нас з палёў. Ну, калі... І А калі з'явіліся з палямі, до нас пачалі дакалупаць. Так, не, без палёў, мусіце самі малюць. З якого хрена, блин? Вы што, думаеце, я не здольны паставіць лінеечку і чырвоны гэта малоўкам правесці? Дзякуй, Ялавіченка, за душу, дзякуй, не за 2 сардышкі. Или душ. Так, гэта адзін струмень, што Так, я это себе один задала. струмень. Ну, каб гэта... Мы... Ну, у нас было мало часу, так. Так. У нас не было 3 тыдняў падрыхтаваць такі стрым. Абсалютна не было, таму мы не падрыхтаваныя сёння былі. Гэта пастка просто, разумееце? Гэта пастка для людзей, якія думаюць, што ў мяне асобны стрым. Я могу лёгка, як бы сказаць. Я 3 тыдні рабіў вось гэтыя вось класныя крутыя слухаўкі.
кіберслухаўкі з кібердрэдамі і вось гэты вось надпіс з сабой. Мяне не было амаль. Не было 2,5 тыдні, а не 3. Ну, слухаўкі так, з вушкамі. Слухаўкі кастомныя, гэта офігеннейшы крафт. Ззяюць. Такі. Покажи Ты- нормально. Зараз. О! Кібердреди. Все у цемру зяє, як треба. Зараз ще не така темра. Але о, які крутые. Все як треба. Можна навіть зробити їх ось так. Дискотека. Треба було свої рейзеровські пронести. Так, Ну, Кракові. але у їх спекотно в гэтых слухаўках зараз. Ось. Приїжджайте 20-го у Білосток. А що 20-го у Білосток? Гэтага 20-го? А, не, у меня 22-го днюха. До речі, ви приїжджайте у Варшаву там на наступному тижні. І знову ножика святкую. Не заставайтеся. На ту так, а не, у нас же було щось. Щось ми планували там. У нас гості з Гданська. Так, у нас приезжает Гомзик 18-го или 20-го, слухай, мы теоретично можем и съездить. Поглядим, подумаем. Дякую за запрошение, мы подумаем. Обмеркнем после стрима. РКИ. Я не приеду. Ну так, Лана буде у Кракові. Там обмеркуем, карасей. Поглядим, подумаем. Прича? Типу, до Белостока квиточки недорогие. Практично можно. Твою днюху, я думаю, святкаваць на наступным тыдні. У меня день народження будзе ў сераду 22-го, а святкаваць я буду ці ў пятніцу, ці ў суботу. Скорее всего, в суботу. Так, я що, ну, спішемся. Ви 20-го плануєте, окей. Розумію. Полями родними. Ось в наші часи, я пам'ятаю, нас примушали самі маляваць гэтыя палі шлыханыя. Сама пару разоў. Ну. Але Я не разумею, звычайна. нахрена? Ну, навошта вымушаць? гэта, ведаеш, як усе гэта отступы, клетачкі, хуетачкі, гэта прыніжальная херня, каб прымусіць цябе падпарадковвацца правілам, якія не маюць Ну, гэта ніякага гэты сэнсу. Квадратна-гнездавы шлях мыслення. Так. Типу. У сэнсе, у Спосаб. гэтым ёсць сэнс. Ведаеш, каб Усіх, ведаеш, акуратна... абсекшы, вось, каб былі Так, кубікі Ну, кшталту, аднолькавыя. гэта каб акуратна выглядала, я разумею, што ў гэтым ёсць Так, сэнс, так, але я з напишу. іншага боку. Гэта ніяк не мусіць уплываць на маю курва-адзнаку. Тое факт, што я адступаю 5, напрыклад, клетачак, а не 4, а гэта ўплывала. І гэта ябаны булщ. Угу. Таму гэта ўсё проста прыніжальная тэма, каб прымусіць цябе падпарадковвацца правіламі, не задаваць пытанняў. Ням-ням-ням. Ном-ном-ном-ном-ном-ном. Курыца. Всё, пахавалі. Ох, Знайсці брат. сякеру. Бяры адразу Запал- запальнічкі. Запалкі. Сюды. О, вы паглядзіце. Но. Бомбуе. Пентаграма так і мусіць быць адным рокам да гары. Дзе? У цябе неправільна пентуха вісіць Какая? Где? на Кто? мікросе. А где кто? Па-азерскі. Пентаграма так і мусіць? Ну так. Глядзі. Ну, гэта ж абарончы сімвал. Гэта кулон. Просто, блин, я нават не упэўнены, што я яго зараз змагу зняць, паказаць. Ці сякера. І вось, больш-менш зняў. І вось, гэта кулончык. Тыпу, як магу, так і павесіў, як так і мусіць вісець на фоне. Як вісіць. Раней я ўвогуле мяняў пастаянна штосьці, што ў мяне тут вісела на гэтым мікрафоне, але ну падабраў больш-менш, што мне адпавядае
для хоррору все и не чапаю. Где-то плитка сверху на балконе выглядит беспечно. Где плитка сверху на балконе? А, на баллоне. Не, это комфорка просто. Ставить. Ну, типу, горелка одразу з балона йде. Це, конечно, так собі виглядає, але напевно безпечно. А рибу ми не псуємо, типу, типу. Ну, рибу ми Ми ж засолили. її так випотрошили, засолили, повесили, і все, і вона буде висеть. До речі, У нас є сажана у риба. тебе є таранка. Хочеш таранку? Без пива? Ні. Нехай лежить до днюхи. Спотребиться запал. Переводить таранку на безалкогольное пиво. А, Гумзик приїжджає, ось з ним таранку витягнемо криху. Пару рибок. Так. Ась яйки. І не сюди. Я блукаю, не моя хата, я тут тільки приїхала. Я перший раз гуляю. Туди. За хату, за хати, Так, за хати, так, за хати. так. Ось тут ліворуч. Я уже пам'ятаю. Душку нового что зашинила. Думаешь, сбежить? Кстати, Колоть все дрова, не, нема ошибки. На жаль. яйки. Угу. Мега по-азерски. Котцы нельга есці соленую рыбу. Але яна будзе. Ну да. Гэта котка не будет. Виленский твиттерский сегодня проехал. По имени пиво поехал, дали людям пиво. Где пивом поесть? О, прошпильно. Лапку. І ведро. Роб мусить бути там повний. А, ведро. Ведро Так, тут. ось. Это на Пацукову. Могильщику не показывай. Для его это сапраўды хоррор будет. Ой, что это за фигня? Гэта червяки, курва. Доставай. Э. Ю. Это коллектабл? О, ось який коллектабл додали. А тут же геймпадом теперь можно. Да? Так, додавали. Давай Дай попробуем. мне мой ружок. И творожово не подключено. А, ось тут. Я просто бачила пост, що там йдеться з типами. Стоїть корову і толту імерсів. О, во! Во! А, бачите, бачите? Сенсорной панелью? Так. Это, розповідайте, хто у чаті вміє доїть корову? Я умею. Я вмію. Сенсорной панелью доить. Я технічно навіть у чаті. М? Конечно, навод у чаті каже. Так. А що там, ну, типу, ось. Уф. Ну, тільки що ось так, ну, Нормально. натискай, так. Ну, нормально. Ну, робиш это тупово. Натискай, світь. Ізі. І... Хлопці городські. Бій городських. Насамрэч так само городські. Бій його! Бій Бій городських. його! Там треба правильно натискати. Так, треба ось так пальці. Ти одночасово ось так пальці один за одним складаєш і тягнеш. Ну, Можна і без типу этого. так, але... Ну. Ну, тебе так учили. Этого видно. Там джойконами доїть. Блин. На свічі. Ну, так, Слухай, так, є же у гэтым, на Так, свічі One to є Switch. гульні One to гэты. Switch. Так, Там- One to Switch. Які, типу, один раз погулять і все, я не докучуюсь. я на нас такое. Так наліюй, ну. Ну, насамрэч, котам нельга малошку, у іх не пераноснасць нормальная толькі ў дзяцінстве. Спробуй чище сказать, что Котам я- можна Яна абасре просто кісломалочку. потым увесь двор, ну. Тодар, не уводь у гэта самае. Падман. Можна Ну ладно, не даваць ва ўсіх. сметану і кефір. Нельга даваць цельнае малако, Ну, тому што вось ад вось іх такое, потым- блін.
Я міняю. А. Потом пошла. Так. Я, звичайно, гуляю на геймпаді, конечно. Угу. Пришпільно поспробувати, ти не гуляв в эту геймпаді, ти гуляв на миші. Она- Ось пришпільно погуляти. Что теперь по одному? А! Так ты сразу 3 беры банки, ну. Лайки. Прикиди вміє тільки. Ось. Нормально, я по 3 носил. Розвечерять. Водичка. Зичка. Ого, вот это Мгм. гук был. Запью водичку я нарвозом. ЗОЖ. Зложа. Глядите, ви бачили? Донбасс. Бомбас. Где GTA ледов не было 8 годов. Стояла і ржавіла. Стояла и Що не ржавела бачно? так. Так. Треба пожертвувати. Розвечерять. О! О! Дранишки. Я пошел. Окей, зробим после стрима. Я уже рота раскрылся. Так. Ну нам треба поспіти. Комусь. По что, по бульбу? Бульба есть, правда, не так. Ваучер. А, ваучеры, так. Так, може бути. Угу. Ну так За- вы по 9-10 будем скачать про годину. Энергоса, сегодня мне пришел некий монстр трипл-шот. Я еще не спробовал. Что за трипл-шот? Ой, там вызов в окном. Ви. Курва, я не пойду. Пойдешь? Я Иди. спать. Иди, Я давай. спать. У тебе цікаве задання. В шиточку. Ну. Навошта? Як реалістично взяти триповне слово? Так. Гэта айтишники. Як дитенка на руки береш 3 штуки і все. Жесть, вы айтишники все такие, у вас жиру заберешь, и вы кровью пишете? Ти нашу джуру не бачила. И там так само кровью написано. А где? Слязьми і кров'ю. Як я ж... Кров'ю, А потом где і слязьми. Чича? Чича? І уходить здесь посмотри справа. Чича! Чича. Зараз меня... Я чую. Рака, чую. Ты на месте. Бу. Эрика, на что ты меня напугала? Эрика! Ми усі ключі сьогодні роздаємо. Ось зараз пишіть дай хутор, кличник дай хутор, каб потрапити у роздачу. Так, ми роздамо ще 3 ключі. От ним. Тільки пишіть дай хутор і трапить до вас. Так. А тобі каб страшніше було. Ні! Ні! Давай, давай, давай. Видь, а тобі пасує. Мені її слепшу. Ніфіга. Мені- Это з дредами. Кібердредами. Мені лепшу, мені ружове. Кібердредами. Ось, і відповідно, ну, і якби відповідні кольоровки для гэтай гульні. Блакитная і жовтая. Дык мы просто, ну, мы першую раздачу зрабілі так, чтобы раздавался только один ключ. Але мы, ну, запустили ту і зрабілі іншую раздачу, і будзе раздавацца адразу 3 яшчэ. Што будзе 3 пераможцы. О, актываваў, супер. Это я говорю. Іншую. Тебе есть Іншую, цудоўная так. гульня. І реально, гульня насамрэч не такая страшная, типу. Ну, За гэта хоррор. себе, кажи. Это хоррор, але ну не такі ён страшны гэты хоррор. Я натульны. Так. Вельмі комфортны хоррор. Хутар-хоррор. Хутор-хоррор. Я уже придумал назву гэтаму жанру. Я хочу больше таких хорроров. Хутар-хоррор. Так. О, вось бачите, метаігоры актываваў і вы. Так. Не, пеўня завалили. Даспяваўся. Пробачь. Яны яго ели, яны яго клявалі, ты бачыла? Пацуй. Я зауважила, блин.
Так само мужик. Насамрэч, это брехня. Ухта. Брэшуць, можна заставацца вонкі. Нічога з тобой не станецца. О, глядзі, склеп. А ну ходзем. А ну ходзем, слойкі пералічым. Давай слойкі пералічым. Ну ты не вонкі уже, ты ў склепе. Давай, пералікваем, падлікваем. Дзе нашыя гурочкі, дзе нашыя памідоркі? О. Вось яно, вось так выглядае О, сапраўднае багацце. салатка! Салатики. О, ты вы паглядзіце, салатик. Мгм, Я лечо. адчуваю сябе няўтульна, пакуль у мяне няма вось такога. Так. Закатачкі. О. Я адчуваю пах і смак гэтага зараз. Салатик. На. Вы разумееце, пра які салатик? Разумееце. Вы там людзі гэта, пішыце дай хутар, пішыце. Пішыце дай хутар. Клічнік дай хутар. Клічнік дай хутар, каб удзельнічаць у раздачы ключыкаў. Атрымаеце ключик. Так, вы зможаце таксама гуляць у гэту цудоўную гульню. Кубол. Мы, хутчэй за ўсё, сёння яе не пройдзем, таму што я вельмі павольна ў яе гуляю, атрымліваем Я за насалоду. паўгадзіны могу пралісіць. Так. Я бы прадэманстравала вам беларускую, але ў нас зараз квест выглядае так. Давайте Сярод такіх зганяем закатак, да- дзе быў беларускі алкаголь з акцызамі з 2006 года ці каля таго. Чым я могу? Правда, ўсё не змогу Выдыгайся, панесці. выдыгайся. Мне яшчэ якраз на дэгідрацыю. Страшно. Ранее. Пойдем у сральник. Ды нічога страшнага. Ой, божух, Найрика, ты меня напужала. Ничего страшного, я уже обсерлась. Ты сказала ничего страшного, я сдохла просто. Мне Тодор слухавки на голову опранул. Все, мне это плюс 100 до обсера, разумеешь? 100. Ты забыла, што я тут існую? Не, я не забыла. Сральник. Где Бинго? Брудный сральник. Складана было перакласці. Так. Вельмі складана было, мне кажется. Где Бинго? Бинго няма. Тодор, Бинго няма. Бинго. Бінго, нам треба бінго. А, ні, спочатку нам треба. Оп. Ну, карацей, у меня тут есть запас жовто-блакитный. До нас проезжал... Ой, дайте я сяду. Ой! Ух. О, карацей, до нас проехал сябра из Беларуси. Привез нам гостинцев. Лидских. Раз гостинец. Ой. Ой. Два гостя. Конечно, гостиницы, премиум гостиницы. А там яшчэ ёсць трэці гостиниц, але там іншая гісторыя, там не такое страшное. Там оливария, фу, засуживаю. Так что день нараджэння у меня будзе классный. Белостоцкий, не хочете проехать, а? С Белостоку. Лидского хлебануть. Зараз они были приедзе. Кек. Не будь проезжать, так слава. Так. У Оливара и пиво с котками? О, Его с котками. чому я тільки зараз про гэта чую? Так, бінга нема, чому бінга нема? Да, бінго. Энси мусить быть бинго. Ось Можна яно я з'їм есть. банан? Конечно. Так лежить. Ешь. Ось бинго есть. Його типу нема у самим. Угу. Куда я не могу подеться? В команды яно не показывается. Не показалося. Hi everyone. Ай! Hello, yo, 2504. Бинго. Во, показывается. Так, до речі, что у нас? Бінго.
у нас Паразиты были. паразиты. Крики поза кадром. Мгм. Там вы были, ладно. Был. Галюны, стелс, Был крыш, вий, привіт. брудный сральник был. Ну, я Запальничка підтримаю. вентиль. Ну, вентиль ёсць на газу, не? Вентиль гэта, ну, можем лічыць рычаг, і вентиль гэта колодзеж. М. Рака поза кадром крычала так. М. Я не кричала, я рогатала, ёсць розніца. Так. Хто хоча сабе таксама пагуляць у бінга, зараз я дам спасылачку. Мы, правда, уже гулялі ў бінга. Вась, тут можна згуляць у бінга. Я І не забывайце. Дай хутар пішыце. And Хуйня. remember, piracy is a crime. Яшчэ адзін овер 9000. It's over 9000! Ого. Вдвойчы за сёння. Хацела зрабіць кліпчык, але не знайшла. Ну, на жаль. Потым, можа, зробім, калі не забудзем. Вот ты ж Кліпчики, коли ти з телефону, то кліпчики робляться там зверху кнопка. Брудний Це я сальник. сама, я періодично губляю. Якія тлустыя апарышы, ну. Казка пра шклянога кота. Даўным-даўно жыў у адной бабы стары кот. Ух. Лікалі яго вугальком, бо чорны ён быў высажан. Дык знайшла неяк баба ў свірне стары фотаздымак у зашклёнай раме. Папера на ім пачарнела, а шкло дужа памутнела. Не памятала баба, адкуль у яе той здымак, але шкада было выкідаць, паставіла ў сянях. А вугалёк, як толькі пабачыў фота, дык здранцвеў. Баба і так да яго, і гэтак, а кот сядзіць нерухома. Тады пайшла яна па дапамогу да старога лесніка, што з дрэвамі размаўляў. Леснік паслухаў і адказвае. У шкле тым захрас цень бязвінна забітая душы. Не супакоіцца яна, пакуль не забярэ кагосьці з сабой. Кот трымае яе позіркам, не даючы выйсця. Неўзабаве вугалёк знясіліцца, і цень забярэ вас абаіх. Але цень можна надурыць. Схадзі ў лес, ды назбірае там 13 высокіх жоўтых кветак, што ў народзе клічуць кацінае вока. Растуць яны ля паваленых дрэваў. Спляці з гэтых кветак вянок, ды апрані кату на галаву. Цень разгубіцца, пабачыўшы шматквокую істоту, а ты тым часам вазьмі сякеру і разбі шкло. Хампер. Я сумавала по Чому твоему гэтаму можна гумору. вугальком клеіць? Нельга. Ну, ім тэхнічна беласнежкамі таксама і снежком нас нельга называць, але яны гэта робяць. Але яны як каты, вось кот це таксама нельга салёную рыбу. Яна будзе. Ёй нельга, але яна будзе. Хаваемся ў бульбу. Ахой. Брынзова галушка. О. А? Ахой, брынзова галушка. Ахой! Ахой. Вітаем на беларускім стрыме. Так. Так, што Добрый несеш? вечер. Добрый вечер. Я добрый вечер по-беларуску. Добрый А вечер. добрый вечер. Я не памятаю, як Што? гэта падчы. Але Як аку ма- сама як ще як маемся. Файна, Файно. добра. Добре. А як ти? Окейно. Так. А як отима? Зараз гэта. Зараз, зараз на поліською будемо. Так. Будемо. Будемо поліс. Будемо поліською. Так, нам То треба... фігач паліскай. Полішуки. У нас, до речі, була ідея перекласти діда поліською, але ми подумали, що гэта буде надто Ну, мені жорстко. недостатково досвіду як поліською. Ну, кшталту, все ж таки побоялися, що буде недостатково зрозуміло, коли ми будемо
калі дзед будзе размаўляць паліскай, але працей ведайце, што ў нашай галаве наш хэдканон дзед размаўляе не літаратурнай беларускай, а поліскай. Так. Він Полішук. Він поліш. Так. Лися. Эць. Эць. Шмяк. Громадство будет сковать. Тому так. И не туды. Нет, ты у хату неси. Так я унесу хату. Так там сарай. Ну я там хлев. обойду. Там зерно. І зараз. Не за собой. Так, неси, давай, неси, ты Несу, сможешь. несу. Ты не будто уже Гэролки ляснула с дедом. В Не, геймпадах не. это говоришь. Так эти повод для канона отбывается где Украине. В Украине. Але... Бачиш, тут на вас запальнички тыя самые, Так, жовто-блакитные. до речі. Я не сховалися уже потом Мгм. з'являться. Ось, бачиш, що відбувається в Ну, у серпені. серпень. 2001. Серпень гэта 9 месяц. Серпень гэта ж, почекай, серпень гэта ж жнівень, не? 09. А чому 9? Ну, ось. А, Батьками Марли спать перекладено не на тут. поліску. чому спать не тут? Гэта самое козырное Ну, место. Тепленько. А спать ось там. Так, Что гэта у такое? холоді. Осуджаю. До Так. речі, плітка. В якому регіоні я навіть не веду. Тут Плітка, ніде як має це не бути. удокладняється. Плітка. Ну. Печка обшитая плиткою, все як треба. Що як має бути? Ліді? Ну. Довгунець. Рабонь. Рабонь, бонь, бонь. Сирабонь, Сирабонь, бонь, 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 сирабонь, бонь, бонь. І Сирабонь. маючи тебе у О, кадры, рыдлёўка. ніхто дагэтуль не Рыдлёўка, актываваў ложку. даўгунец, прикинь. М? Маючи тебе у кадры, ніхто дагэтуль не актываваў даўгунец. Давай бяры рыдлёўку сваю. Хто грукаецца, курва, я спаць іду. Няма нікога дома. Няма, О, кажу, всё. нікога. Калі серед ночі хтосьці грукаецца, то тады таксама бяры рыдлёўку. Ты грукайся з Няма адваротнага нікога. боку просто. По голове сабе погрукай. Няма нікога. Лізін былы ў ложку ляжыць. Рыдлёўка. Занято. Прыйшоў ад Касі на стрым. Мы зразумелі, што ад Касі, так. Ой, Вітанкі, сумна, Касі. Так, вітанкі Касі. Сардэчкі Касі. Так, сердечки. Мы Касі любім. Так. Кася добрая. файная. Кася класная, файная. Добра. Рукаецца ён падлюка. Да іду я іду. Що ти ломишся? Ах, там. Давай, давай, давай. Взаимодейничать. Я Не? натискаю Все, ну тогда и вали спать далі. Спать. до сраки. Ладно. Ну, Зараз буде скрима. знайди... А, блядь, что ты кричишь-то так, боже? Я больше не буду гулять. Кнопочка клипа 10 там, вось на мобильниках под видно. Спокойно, все будет добре. А за гроши? Ви гэта падымі галаву, а то вас забаняць на твічы. Не забанять. Я распужалась и сховалась. Я не буду купляти нічого от Oriflame, коли ласка, більше не треба. Ні. Ні. Мені не треба. Спокойно, все будет Мені добре. не треба, це ваш легендарний бальзам для вуснов. Ён нічим не адрозніваецца ад таго, што ў краме. Калі ласка, не трэба.
Стейбл Хаотик, напиши клічнік дай хутар, калі ласка. Так. Все пишите дай хутор. Компанія ще больш полохалася. Я обосралась. Уяві, як зараз класно залетів би донат, я ж. З гэтым криком бомбрами. О, крыш! Крыж! Тебе был крыш. У меня был крыж. Бинго. Бинго. Зараз буде скривак. Где там бинго? Есть Бач, крыш? крыш ёсць. Есть крыш. Где мой бинго? А, 8. Пиши тут звучит. Я его просто перемацовываю, ну, в разные места его ставлю. Ой, бо крыш. Не хапаю. Вот это? Мгм. Весь крыш. Кринж. Прими кринж свой, кринж ближнего своего. Я уже прикола. Она. Там додались сабы. Ой. Ой-ой-ой-ой. Можно edit натиснуть и прибрать сабы, здається. Там так, там яны криво розпознаються. Зараз ще дід прийде. Ну, выпьешь с дедом для храбрости, ну, Ой, для смелости. Не сі. Тяжно, здається. Выпьешь с дедом одеколона от Oriflame. Ой, не. До речі, там парфуми були некоторые неблагі. Я дагэтуль пам'ятаю, цей була офігенська парфума. Зараз буде абсолютно не ў тэму. Ок. Называўся Mirage Daydream. Гэта, карацей, лімітка іхняга асноўнага паху. Міраж, ён такі зялёненькі быў, а Mirage Daydream, здагадайцеся, якога колеру. Вось. Таму ён табе і падабаўся, так? Не, ён мне падабаўся, таму што там вельмі цікавае спалучэнне пахаў. Там, карацей, было... Яно пахла, карацей, не ружамі, як падалося, а такімі вельмі лёгка падобна на півоні і карацей, і сметанкай. Збітымі вось гэтай сметанкай. Вось такі вельмі, такі салодзенькі, але вельмі такі лёгкі салодзенькі пах. Я больш нідзе яго не магу знайсці. Вось такі... Вось зараз тая парфума, якой карыстаюся, гэта Miss Dior ад Dior. Гэта толькі цень таго, што я памятаю ад Oriflame-аўскага Mirage Daydream. Вось такі вельмі сметанковы, лёгкі салодзенькі пах. Не такі салодкі, які звычайна табе б'е па мазгах. Ой, А не трэба такі такой клева. салодзенькі, які вось ён крышачку салодзенькі, але пры гэтым вельмі свежы. Гэта вельмі дзіўнае спалучэнне, якое чамусьці ніхто не робіць звычайна. Глядзі. Што мы можам распавесці, як мы можам ацаніць ненавісць палякаў да ўкраінцаў у сваім асяроддзі? У нашым асяроддзі ненавісці да палякаў няма. Ой, у палякаў да ўкраінцаў. У нас у асяроддзі нашых знаёмых... Не, ну з тымі, што размаўляем, там больш-менш адэкватныя людзі, у моладзі больш-менш нармальна з гэтым. У больш старога пакалення ўсё хрэнова. Зараз увогуле у палітычнай сферы польскай вельмі папулярныя ксенафобныя тэзісы, ксенафобныя тэйкі, ўсё вось гэтае вось. І шмат якія палітыкі намагаюцца на гэтым сваю палітычную кар'еру будаваць. Таму распальваюцца тэмы варожасці, тэмы спярдалі на Ўкраіну, вось гэта ўсё, вось гэта жудас. Я вядомая супраць такога, ну, камон. Да нядаўняга часу, як было? Вельмі хрэнова ставіліся да ўкраінцаў, калі Ўкраіна атрымала безвіз, бо ўкраінцаў шмат прыехала на працу, пачаляцца ксенафобія. Да вайны тут было даволі высокі ўзровень. Калі паўнавартаснае ўварванне пачалося, вельмі рэзка змянілася стаўленне да ўкраінцаў, пачалі лагодна ставіцца. Але з цягам гадоў ўсё ізноў мяняецца на ненавісць і прыняцце. Прычым, калі ўжо было такое, што спярдалі на Ўкраіну. А я не естам з Украіны, а сконт есташ? З Беларусі? Такі, і ўсё, з Беларусі нармальна, класна. Недавно, літаральна, у гэтых выходных, сябар прыязджаў, мы з сябрам пайшлі ў бар, там да яго даклупаўся нейкі паляк, там штосьці размаўлялі. Бо сябра па-польску не размаўляе, я там крыху больш-менш размаўляю. У выніку гэты чал, гэта проста ляснуты нейкі паляк, ён украінцаў ненавідзіць,
там ён праваслаўны, а беларусаў абажае, і ён такі кажа: "Ух, Украіна, ненавідзен гэтых і все такое". А да беларусаў такі: "Ой, люблю беларусаў, беларусы класныя". Я такі стаю, лежу на яку чал, ты усім ляснуты. Вось такі вось, ну, вось настолькі вось усё палякаў страшна бывае. А так, ну, типу, ну, моладзь нормальна збольшага. Дзіўныя зусім. А падрабязней вы можете даведацца ў падкасці нашага сябра Кірыла, зроблена ў Польшчы. Кірыла і Макса, так? Макс? Так. Макс, вот. Ну, з Максом я это піва не піва, а з Кірилом Мені періодично. здається, Макс не п'є. Так. Не зразумеў, чым сэнс гульні. Ну, гэта хоррор, гэта гісторыя. Гэта хутар-хоррор. Гэта вельмі паволі такі хоррор, сімулятар жыцця на украінскай ферме, на хутары украінскім, але з элементамі хоррора. Тут выконваеш заданні. Вось у цябе ёсць квесты. Ты робіш штосьці ў дзень, ранак, увечары. Да. Нафобія набывае папулярнасць на фоне Трампа. Ну, Гэта было, высяляць-то да. высяляе, але хто пойдзе рабіць гэтую чорную працу, якую рабілі нелегальныя іммігранты? Што, амерыканцы вось гэтыя тэхаскія рэнднекі пойдуць мыць прыбіральні? Ды не пойдуць. Хто гэта будзе рабіць? Легальныя іммігранты? Легальныя іммігранты будуць на нармальных працах працаваць. Так што, ну, уся гэтая барацьба з мігрантамі, гэта такі ідыятызм. Гэта просто ідыятызм, ну. Пойдуць, калі за гэта будуць нармальна плаціць, а хто будзе за гэта нармальна плаціць? Гэта ніколі не будуць плаціць нармальныя грошы. Ну, чаму яны не Ну, шпацыруюць? там же і сэнс, што гэта нізкааплачваемая праца. І Нізкакваліфікаваная. Так, нізкакваліфікаваная праца заўсёды будуць нізкааплачваемыя, гэта ніколі не Ну, зменіцца. хіба што ў Нідерландах нармальна за гэта плоцяць. Але там іншая сітуацыя. Там таксама нізкакваліфікаваныя працы аплачваюцца ніжэй, чым высокакваліфікаваныя. У іх проста разбежка ў розніцы меншая. Снейл Скрым. Это ведаеш, што тыпу недавно бачыў меў. У нас, карацей, побач ёсць была украінская крама, там прадавалі вось гэтыя трохкутныя наліснічкі, ну, блінчыкі з начынкай. Ну, ты ж ведаеш, як яны завуцца? І мы ведаем. І там чал сам прадавец, ён украінец, і ён казаў, што палякі пужаюцца, калі кажа, як завуцца гэтыя блінчыкі. А завуцца яны, хто не ведае, та бендерыкі. І палякі тыпу пужаюцца ад гэтага. Бендери? Чича! Танки. Так, вітанки. Що ти тут робиш? Ви знайомі? Так. Ну давай, Що? Давайте. розповідай. Зараз помреш. Ой. Що розповідайся? Була душка, стала двушка? Так. Ну, у нас, короче, корова була душка, а тепер вона двушка. Ось. Мені Так не погляди люблю. в око, ну, типу, що? Я гляджу. Я не більше сюди впевнена. заходжу. Я не думаю, що мені треба. Я ж висмокши з мені душу, я читала. Як б змінити? Нехай висмоктує, що тобі душі шкода? Так. Ти мені душу віддала, говориш? Ні. Здається, віддала. Ні, Ні, не віддала, ти не А може я віддала душу. дала. Зажала душу нашому Тодзі. Ось так ось. Добре, окей. Що буде, коли я буду глядіти у... Я помру. Я Так як? висмокши мою душу. Нема розниці, до кого заходите, до богеми ці до Тодзіму. Ми один чоловік, насамрэч. Так. Там ніжэй вы зрасліся нагой? Зараз я докажу, що ми один чоловік. Я не ведаю, як він збирається доказувати, але мені страшно. Вітанки, Annoying Squirrel. Ай.
Всё. Один твар. Не отрознісь. Окулярна от однольковая. Глюк у системи. Матриця. Так. Светлое, гэта як піва, светлое і темное. Да, блин. Светлая, темная. Так, яна богема светлая, я богема темная. Два Тодя. А шо жесть? Досоложиваться можно. Так, давай я уберу. Оп. О, все, разоблачаюсь. Ось, теперь вы ведаете, что я насамрэч веду 2 канала. Ось зараз докладно одночасно. Зараз літерально так. Так, гульня. О! Містера прийшло в гості. Треба... На твічі мало стрімерів, які розмовляють по-білоруську. Так, бринзова галушка? А, ти, бринзова галушка, ти через транслейтер напишеш? Пиши на своїй мові, народній мові. Нам було складано. Так, на чеська, напевно. Я не Ні. ведаю, ні. Слухай, польська? там Там по-білоруску по-білоруську написано. транслейтера, так, я Там бачу. по-білоруску латинкой. Латинкой, так, латиночку. І за Бринзова гэта... галушка за латиночку. Ось, ось. Так, латинку. Час писать латинкой. І водзілі яе на двор да іншых кароў, дык яна сябе другую галаву адрасціла. Ну, каб ёй весело было просто. І всё. Так у нас, гляди, у нас стример на 2 головы. Корова на 2 головы. Идеально все сходится. Ну да. Я Руді сьогодні косив траву на гэтым, на хуторі. Давай развалим ему хутор. Хутор развалим Руді. Так, Развалить развалим хутор хутор. Руді, каб ён стрим Дякую за частей. мову. Ай, дякую за мову. Боньк! Заробки были такими низкими довгий час, бо на їх ніхто, окрім іммігрантів, не погоджався. Якому працювати, працедавцям потрібно подимати заробку, щоб народ погоджався на їх працювати. Мне все У США? Ніфіга. Боже, на проблему Не в тым, што будуць. заўсёды будуць людзі, Так. якія будуць працаваць за мізерныя грошы, таму што Уразлівыя слаі Так. заўсёды ёсць. уразлівыя групы людзей заўсёды ёсць, і вось хто пагаджаецца. Не яны вінаватыя ў гэтым. Выкарыстоўваю чат GPT для перакладу. Піши на сваёй. Народнай мове піши. Так, нам будзе Мы складана. паспрабуем Мы зразумець. паспрабуем. Это будзе весело. Так. Это будзе забавно. Я Один стример дві голови. Недавно сталкер проходив. Знаєте, що там з химерами робили? я покосила всю траву, понимаешь? Напевно, далі. Тебе не висвітляються ошибки, чому. Виключено, напевно, оверлей. Я глядел. Ну, тому можна альтаб натиснути, поглядеть. Купить за все далі. Иди теперь, Вась, корми двушку. Душку. Так. Я не той, каб дуже розумію. Але я ходжу меми котами. Так. У мяне ёсць моўная практыка. Ой, чеська ввогуле, я... Чешская, а чму рэдная. Могу теж писать по-польську, бо я мешкам 6 лет в Польsce. Ну, можеш і по-польську. А я 5, амаль. 4. Все, Три. Jesteśmy w Polsce. Розмовляй Два. по-польську. 1. 1. Kurwa! Курва, гэта і па-чэску, Курва. і па-беларуску. І по-ческу, і по-белоруску, Гэта- і по-польску. Як у Касі на стрібе казалі, гэта славянскі мультитул. Ты можаш не ведаць славянскую мову, але ты скажаш курва, і ўсе ўсё Мгм. зразумеюць. Бринзова галушка. А сам сконт естеш? Откуль сам? Мне кажется, что...
Ідзіце працаваць ну не прыйдзем, ну тыпу мясцовая прыйдзе, бо ну тыпу прыйдзецца. За тыя ж самыя капейкі будуць. Жыліны? А гэта дзе? Гэта адкуль гэта где? Дзе гэта жыліны? Это Чехия? Чэхія? Ну-ка, слухай, так я пагляджу на мапе. Ох, як цікава будзе зараз разбірацца ў іншай мове. Твоє место на Словенску. Словения. Так ж мы ж со словаками пили у... Со словаками. Со словаками. Ладно. Я собрала кукурузку. А, не. Так. Просто так? Жиляны? Мгм. Нема промислового розмірковання? Ну так, Словакія, а не Словенія. О, за такое можна і... Так, я Твар. дуже вибачаюся. Я не гэта. Нема мети Так. покривдить, Пробачте. образить. Ми... Водички давай вип'ємо. Так. Ось ми, карацей, ми пілі со словаками 2 года тому амаль. Так, Після концерта вельмі класно. Доларейн. Ми даведаліся, до речі, то у їхній місцовості, ось, карацей, калі ми п'ємо, ми кажемо «будьма». І нешта падобнае ёсць у словацкай. А яшчэ умею, мяне навучылі піць па-словацку так. Вось, давай. Очі так. пічу. Очепічу? Очепічу. Будьма. Ох, який бузьмінг буде 22-го. Ще раз. 22-го. Заходьте до мене на будьмінг. Я буду святкувати день народження. Свой. Ось. Будем гулять у хоррора і пісню. А ну, ми 22-го, говоримо тому що я «очі народився пічі». 22-го. 22 липня. Простий день. Погляди, чоловік про очі пічу. А ви ведаеце, што гэта значыцца, чатик? Ох, гэта значыцца, што трэба глядзець у вочы, калі ты гэта робіш. О, пічу, гэта... Вот что ты сказала. Што? А, Нас подманывали, Иисус народился 22 липня. Так, это менавіта. так. Я народился 22-го. Амен. Рамен. Ім'я отца, Айса, сына и Рамен. Где мои крыжи? У макбуку. А, Наман. У ім'я яйця, сина і свиного вуха рамен. Ось. Ні, ти неправильно кажеш. Треба казати ім'я сира і сала і свиного вуха. У ім'я сира, сала і свиного вуха рамен. Ось. Аке народне єдло білоруська. Народная страва наша. Так. Ну, драники. Мачанка. Мачанка, Мачанка, драники, верещака. верещака. Борщ. Холодник. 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 Одник. Щав'є. Правда, так. Гриби різні. Шмат грибов. Шмат грибов. Так. Грибники і ботвінники. Так. А у гриби Бабка. додаються амаль во все з гэтага по жаданні. Вантрабянка. І бабка. Ватрабянка. Бабка. Боже, Тодор такую смачную бабку готує. Ну я. Одной час готую її на стрімі, але не сьогодні. Бабка гэта не жанчына. Бабка гэта бульбяная страва. Бабка гэта досведчаная З жанчына. брамбораў, карацей. Гэта не просто жанчына, гэта досведчаная жанчына. Дык гэта що, Борщ. гэта я? Дык борщ і беларускі ёсць, і украінскі ёсць. Аска. Аска. Кажем Аска. Типу, слюною зайдуся. Аска. Якія яшчэ у нас былі стравы такія?
Жур. Як- До речі, Така особливість білоруський так білоруського само. борща, їм часто будуть гриби. Так, білоруський борщ з грибами. Ось жур так само у Білорусі народна страва, як Таке ж. журик. Таке ж. Мяу. Ме. Дайте Аска. сказать. Аска, Где-то наша Аска. Чича. Аска. Чича? Чича. Дух Чичі увайшов у Аску. До речі, Чича, котка, яка у гульні, Так. гэта карацей зробленая котка ў гонар сапраўднай коткі, якая памерла. Падчас напісання гульні Так. спрацоўкі. То бок гэта гульня зроблена ў гонар коткі. Прысвечаная. Так, Це так. прысвечаная. У нас вось таксама Чича. ёсць котка. Галоўная рэдактарка гэтага пераклада. О, так, яна рэдагавала. Яна сачыла, каб аніводная рыбка не збегла. Так? Мяу? Аска. Мы перадаем прывітанні Чычы ў іншы свет, дзе ўсе коцікі шчаслівыя. Виван бринзові галушки, а пунчове резі. Галушки то я розумію. А пунчове резі? Що то есть? Что такое пунцове резі? Пунчове? Пунцове. Пунчове резі. Цікаво. Так, что у нас тут далей? А, не, снедать. Сейчас есть. Борщ. Борщ! У нас было забито. Так, еще. Поспешите, дай хутор. Каб удзельнічаць у раздачы. Хто з вас перакладаў Чычу? О, вось Чыча! Аска! Аска перакладала чычу. Аска! Аска! Ты, тут тебе показывают. Аска! Она сошла. Аска? Аска! Аска. Кс-кс-кс. Аска, ходи сюда. Ходи сюда. Давай, ходи до меня. Давай. Давай. Идея важлива, так давай. Такая уж. Ну давай. Оп. Мяу. Аска? Аска? Давай еще. Аска. Треба больше ливости. Айсумур контент. Вот так, кинь рецепт ці спасылку. Будзе гэта даваць такія рэчы. Это было вельмі важна перакласці украінскае мяу на беларускае мяу. А яшчэ, дарэчы, у Кау. Беларусі ў розных рэгіёнах па-рознаму кажуць мяу. Ёсць курняў, ёсць княў, ёсць кау, ёсць мяв, Няу. няў, Пау. кау, я казаў, здаецца. Як у вашым рэгіёне кажуць мяу? Давайте, пераклічка. Моя бабуля казала, Мяу. что ты тут каукаешь. Кау. Пау. Мяу, кау. Мяу. Мяв. Мяв. Радыску. Взять насеннички. Прокопать огород. Угноить огород гноем зеркалам. Посеять насенье и закопать. У нас Аска насамрэч вельмі часта курняўкае. Так, Яна спачатку робіць так, кур, потым мяу. Такога. Здалек выглядае нібы сам. Мяу? Мяу. Дождь. Клас. Тэш. Ва ўсіх па-рознаму. Мяу. Ну, ва ўсіх па-рознаму, гэта цудоўна проста.
Мяу. Але ўсе разумеюць, што гэта мяу. Мяу. Доўная каціная мова. Ой, брудны сральнік. Закрэсліваем брудны сральнік. А па-славацку котка гэта мачка? Ці я памыляюсь? Гэта мачка? Я ведаю, што Рыцка гэта было... па-чэшску гэта кочка. Па-чэшку рыцка была. Па-чэшку Качкі. кочка. Так, А кочка. па-славацку, здаецца, мачка. Мачка. Кочка. Кочка. Кочка Па-чэшку. па-чэшку. Это самые важные слова Мачак. в любой мове. Сербская. Мача. Мачка Анна. Миссис Ворлдвайд. Ворлдвайд. Может, так классно, что славянские мовы так подобные часам. Так, гэта вельмі прышпільна. Я неяк з чэхам размаўляла ў чаце, я пісала яму проста беларускай лацінкай. І ён вельмі рагатаў, але разумеў ўсё адно. Давайте глядеть. Мы Консервованные тентаклі. все є рецепт. салатики. О, чекай, дай я рецепт приховаю. О, Кому цікаво, ось рецептик. Мне, Тодор, скинеш потім мені рецепти. Ці я, слухай, я сама зараз. Покрачова з сама рекламами. зараз Ну окей, з рекламами. Ні. Ой. Согласен. о. Бринзо. Так, Пакет чатик, тримайте сліні. Я не могу. Трымайцеся. Просто поглядзіце на гэтую прыгажосць. Ом-ном-ном. Са шкварачкамі, ты глядзі, гэта шкваркі. Ага. Вау, шкварачкі. Як у вас завецца вось гэтае мяса? У нас завуць шкваркі. Вось на гэта вось. Мяса на сала такое смажанае. Это шкваркі. 5 порций, 10 хвилин. На 10 всього. минут. Выходит 10 хвилин. Шкваркі, так. Вось і ва Ўкраіне шкваркі. Вельна ўправа. Вось, галоўнае яшчэ слова ў беларускай. Кот гэта кот. Так, это бульба. Котка і кацянятка. Угу. Кацяня ці кацянятка? Ну, Таксама шкваркі. Ну. Паміжславянскае слово. Агульнаславянская мова. Шкварачкі. Міжславянская мова. Так, глядзі, патрэбная бульба. Соль, ладно. Так, это тарта, прычым бульба. Ну, прыкладна як на бабку. Так. Пасля дадаецца мука. Угу. І да аднастайнага, напэўна, кансістэнцыі. Угу. Пасля трэба нарэзаць сала. Слухай, галушкі з бульбы прышпільна. Мне падабаецца. Боже, якое сало. Так, Ну, глядзі, ось, што вы з нарабілі? кефіром паходзі, з кіслай сматанай. Брынза гэта сыр? Брынзу. Брынза, что такое брынза? Ніжэй. Напэўна, гэта брынза і ёсць, не? Это ну сыр? Брынза. Сыр? Сыр ці не сыр? Наступны раз кукінг-стрим, ну будзе кукінг-стрим. Можем на выходныя насамрэч Брынза ладзіць. гэта брынза, па ідэі, Ну, не? напэўна так, Да, напэўна што там сыр. далей? Так, авечы сыр. Ага, Сыт. так. Да гатавання. Не, я, ну, это каб упэўніцца, што тыпу я слушна разумею не сваю мову. Я не ведаю гэтую мову. Я разумею толькі таму, што гэта таксама славянская мова. Таму я упэўніваюся, што гэта брынза, ну, тыпу, Клас. тая самая брынза. Так, шкварачкі, брынзу з кіслай сметанаю мешаем. Тесто, так, галушкі, добраленай Дапамогай воды. сітка галушкі да кіпячай пасоленай Мгм. вады зафігачваем. Гэта зразумела. Що? Калі сплываюць наверх, тады гатовыя. Офігенно. Так. У нас будуць галушкі. І... Так, яшчэ адзін рэцэпт быў.
А где другий рецепт? Ось другий рецепт. Олач? Вечеру. О-хо-хо-хо. Ладно. Ржовая. Яна ўсё, яна скончылася, яна потом. Даеш кулінарны стрим. Добра, будзе вам кулінарны У стрим. уже быў кулінарны стрим. Вы гэта, вось... Так, дарэчы, у мяне будзе кулінарны стрим, калі ў мяне будзе 444 фаловеры, я буду стрыміць у строе пакаёўкі. Я буду смажыць беларускія дранікі. У яго Тодор ёсць сказал правильно, а потом выправился на неправильно. У Что? костюме Костюм покаёвки ты покаёвки. будешь. Костюм? А, ну ладно, ну костюм. крацей. У Тодора ёсць костюм пакаёўкі. Да. Он будзе ў ім стрыміць. Так. Вы не Так уяўляеце? что это фоллоу, калі што, і будзе Мгм. весело. Я тут пакавала, што Потому тут что ёсць. Тодор строй гэта народны строй. Гэта ад Вось вампіра. гэты, які Ось там напрыканцы далей. 19 Ось. стагоддзя. Ось у мяне ёсць манжэцікі пакаёвачныя. Пакаёўкавыя. Ось такія манжэцікі класныя. А не, гэта на галаву. Такая штука. Вось манжэці. Вось, так што хочаце кулінарны стрым класны, ну фоллоу як бы. І всё будзе. Вось, у мяне ўжо быў. Говориш. Так, глядзі на нейкі дэсерт. Так, гэта масла? Ну, не, стоп, гэта яйкі. Яйкі. Яичка. Яйкі, типа, яечки? Яйкі. Не, гэта белкі. Яєчка? Так, белки. Белкі, так, Не-не-не-не-не-не-не. аддзяліць усё. Так, можа быць одно слово, пераклад іншы, таму я і перазапытваў. Снегу поступ... Снегу? Сумесі. Угу. Так, крышталізаваны цукар. Ага. Да аднароднай масы. Угу. Пасля далей яшчэ Лыжка лыжэчка вода. вады. Пасля Слушай, я мука. зараз просто ад голода памру. Я таксама. Крыху. Жраць. Цеста, вы... Ладно, шановное спадарства. Я, напэўна, адключаюся на гэтым Так, ты моманце ад адключаешься, ну стрима. мы яшчэ тады таксама, типу, Мы хвілін 15 так, і і таксама пойдзем. пойдзем. Пойду адгрызу каму-небудзь хлябала і з'ем. О, смачна есть, вось гэта мне больш за ўсё Так. падабаецца. Хампер, файна табе паглядзець. Англінтына, давай, добра табе Да. паглядзець. Всё, Заходзіць. бывайце, добрага вам розыгрышу. Заходзіць расіянін на стрим, а тут беларусы, чэхі, палякі, украінцы. Кожны Кажа на сваёй мове языку. языку. Так, што ён зразумее? Нічога ён не зразумее. Ён будзе бачыць знаёмыя лічбы, знаёмыя цымбалі. Ён будзе бачыць літары знаёмыя, але просто ані слова не зразумее. Я такое ўжо бачыў, тыпу, ён прыйдзе, скажа, гаварыце нармальна, тым, тыпу, якая розніца, на якім мове, і ўсё такое, вось Так. гэта ўсё. Так, нам трэба не забыцца разыграць гульні. Так, Так, все, вяртаемся до гульні. перад самым, так, перад канцом стрыма мы будзем разыгрываць гульню. І калі вы яшчэ не напісалі і не далучыліся да розыгрышу, залучайтесь. Нагадваю, напішыце без прабелу. Лічнік. Хутар? Чого? Дай хутор. А, дай хутар. Дай хутар. Ой, нажму. Лічнік. Дай хутар. І вы Так. атрымаеце хутар ад нас. Каб вы маглі пагуляць у гэту гульню і прайсці яе, таму што мы Так. яе не пройдзем сёння. Мы разыгрываем гульню. Так. Якую мы пераклалі? Дарэчы, дай-ка я вось так. Каб Усё, можна было разыгрывайце хутар і скапіяваць. гладзьце чычу, я пабежала. Давай, Пакуль. давай. Можна вось так напісаць. І можна выйграць гэтую гульню. Гэта украінская гульня пра хутар, хоррор. Хутар-хоррор. Класная гульня, насамрэч. Дай 3 хутары, а усім хутар? Ого. Хутар. Ім піва. Табе таксама Мне таксама трэба хутар. Чу хутар. не хутар. Дай 2 хутары. На языке давай. Піў.
Кожному по хутары. Так. За одну базу. Кожному по хутары, і хай ніхто не пойдзе пакрыўджаным. Так. Во. О, на жаль, нам не так шмат ключиков дали Так, мы распрацоўнікі. бы отдали все. Так, мы паддалі ўсё. Насамрэч, у нас не так, каб шмат гледачоў, мы маглі ўсім падарыць ключоў. Але А що там у каментарях было? Ну там перыядычна такое бывае, што на ХДРС-ку заліваюць беларускую локалізацыю першай. Уже так, ну, гэта не Было. першы раз такое. было з абсесіяй і зараз яшчэ з бэкрумсамі. Гульня каштуе, я не ведаю. Типу, я її купляв там типу 20 злотих. Яна каштуе яшчэ менш. А, уже ёсць. Скрыва. Вось, насамрэч там у нас вельмі вайбовыя распрацоўнікі, з імі добра канект атрымаўся. Мемамі кідаліся, фоткамі катоў. Так. Клас. Пасть гарод дошка, калі яшчэ гэта рабіць, адразу паліваецца, ўсё прапітваецца вадой. Ну, і гаўно адразу расцякчэцца. Ёсць ачыўка, засеяць усё поле радыску. Базус. Так, засею. Мне да... Дед даў мне гарод. Что это каб не засеять? Вось, а ХДРС-ка яна ж ужо даўно, ну там да халеры ўжо і картвельскія пераклады дадаюць, і казахскія, украінскіх там шмат локалізацый. Ну, типу, яны, здаецца, украінскі праект быў. Прынамсі, яны пэўны час Так. сказалі пра гэта, што яны Origins украінскі. Паходжанне самого праекта. Я не ведаю, як насамрэч ёсць, але тут такое з отписью. Котлеты на земле, гэта не котлеты. Это котлеты. Котлеты? Не ешь. Зрабілись. Нет, ты нормальный лист зраби. Подойди до котлеты, такая. Не буду. Так это ж котлета. Слухай, жарты жартами, я звездки, меня таким не Так подумали. это причем вегетарианская котлета. Так. Давай не треба обсирать. Яна зроблена з трави. Мгм. Обсирать не треба котлети, кажеш? Обсирать? Курва. Так, найвтіпніше польське слово то є шукач у нас тут. Ой, так. Ага, єбать, так, єбать. Так, У нас у беларускай мове ёсць слово рухаць. так. Гэта ебать по-польску. А у беларускай мове гэта перасоўваць рэчы, типу move things. Так, яшчэ наконт шукаць ёсць выпадак, калі ў беларускай мове шукаць, значыць менавіта тое, што, напрыклад, у чэшскай. Мгм. Гэта калі шукаць папараць кветку. О, На так. купальні. Шукаць папараць кветку, калі вы не ведалі. Гэта вось тое самае у лесе. Мгм. Знайсці, не Так, шукаць, знайсці. Так, не, ну ты калі ідзеш шукаць папараць кветку, малады ці маладая такая асоба, Мгм. ну ты ідзеш не Шукаць. Так, ты ідзеш шукаць. Шукаць. Шукаць Папараць. папараць кветку. Ну, шукаць ты, правда, будзеш не папараць кветку, а таго, з кім пайшоў. Рухаць па-беларуску гэта перасоўваць рэчы, ну перанесці з аднаго месца на іншае, Так. напрыклад. А па-польску гэта якраз, ну, ебаць, трахаць і ўсё такое. Гэта секс. Падобны слова аква поруханы, это є зепсуты. Отак. Я ўсё Руханы у нас адпаведнік Закапала. які? Зепсуты типу запсаваны? згадала. Ну, напэўна, падобна на... Не, На наше огород не засеянный. Какое бед. Лайдак. Усім жадам сабрацца ды пашукаць. Дык мы ўжо мы ўжо дамаўляліся з маркі на купалі, а ён не прыйшоў. Я ў лесе чакаў. Я чакаў, а ён не прыйшоў. Нават не выў. Нават не клікаў мяне. Может, он в Варшаву приехал, а тут как и О, курва. О, курва. подманул хлоп. Адмануў хлоп.
Блін, я б насамрэч усім чатом собрався. Караоке які, мені знаєш, так весело потусить. Тю. Дригва. Так, дригу, Чат, покрушається. так, чат польський. Так. Контент 18+, на OnlyFans, так, на Only. Будемо до До вечора. речі, так, хто у Польщі гэта приходьте. Лічся на пиво. Ти був котик, здається, у Польщі. Макотові так само. Ти блитву з кимось? Ні. Це був котик, так. Будемо до кінця дня. Это гуляємо. Давай, будемо розігрувати. Трохи шкода, що я так повольно гуляю, можливо, варто було тобі дати. А що ж? Да я ще, ну, гуляємо. Прийдеться ще стрім. Ну, ну компухтор є, то. П'ятничку. Так. Крик. П'ятничку. Надо придумлять. Ні, ну слухай, там вийшов Веллар, гети. Він вчора вийшов, так який вельми хвилювався. подобний на Візаж і Медісон. Ти так хвилювався, що Ніяк робити не на ямка. стрімі 8. Ну слухай, ось ми за Небиль, самреш, він знайомий вже, типу, годов 10, певно. Ми з ним познайомилися ще до того, як стріміс пішов я. До першого моєго стріма навіть ми знайомі були. А перший мій стрім був 9 годов назад. І ці 80 так, раз на ютубі можна поглядіти. Ось, і він був однойче у Варшаві, і він не написав, тому що, ну, типу, ніяк не соромно, не ємко було. Ми на його з Ладною потім наїхали. Типу, що за фігня, чому? Ми просто тоді не стрімили. Так що, ну, реально, захочеш на пиво гета, погнали. Чому ні? Ладно. Не-не-не, Включай Гачимікс. Гачимікс? А може лепш гетою? Тягнеш мене ко дну. Як то мене назвалося? Подойди. Вона тут мусить бути. Вось, Ось. журавль, подойди. Во. Так, что тут решается? Ну, ось, да, давай. Сирабонь-вонь. Тирабонь. Так, цензура. Сирабонь-вонь. Сирабонь-вонь. Сирабонь. Мне у простими фітери тирабонькая богема. А чого доб'юся ти? Сирабонь-вонь. Сирабонь. Аура помню. Так, музыку вырубаем. Так, что там у чатика-то было-то, а? Нічого. Ничего? Потирабонькали долго, нет, Як все. йомко пишуть. Так. Завоз. 18 плюс плашку. Все. Так, Гулю верни. иди далей. Ту Вертай іду. гульню. Ближей до Класти екрану. Тепер треба собрати яйки. Чича! Витусы. Анкеуш потейто. Очпатита, пиши кличник, дай хутор. Так. Личник дай хутор. У чатику, а любим, у моїм чи у Бакеміним, неважно, воно і працює. Треба прибрати бардак. А от, Ну, тут криху так. а от шпатейта, ти бачиш, на якій мові гуль? Бачу. Не бачу. Дай хутор. Дай хутор. Ось, у нас є ще 3 ключика, і ми їх там, типу, хвилин про 5 розіграємо. Угу. Типу, скончиться этот день, і будемо розігрувати ключики і висилати у приват. Дай хутор. Да, отдамо. А мова? А ведаєш, откуль мова?
Треба сховати знову чатик. Я думаю, це чат. Де Ну, щоб ось так мова можна поставити взялася? чат. Не? А. От прадедов спокон веков. Нам достались переклады. От Тоді, Ерики і Богеми. А. Є. Сидяться офіційні перекладчики. Что? А то! Так, ми офіційні перекладчики гэтай гульні на беларускую мову. Гульня доступна ў Steam, мова беларуская, вядома, таксама доступна са Steam. Так, а калі ти пераможеш, ось калі тобі пашанцуе, ти ще й безплатно її отримаєш. Так. Раз не... Так. Ось так. Белорусским стиме хутор коштує одну базову. Так. Ну, дід, кольки попросив? $4000? 3000 долярів. А у нас 3 базовые. Надляваться не буду, 3000 долярів. Меньше сипатости. Прошу. Менш сипатості. Ну, Богом прошу. Цигаретки просто, ну так просто не проходять. Вот он мне. На! Подойди ближей, так, до зерня подойди ближей. Ой, курочки. А вот обсер был у Ланы сегодня. Так. Был. Обсервался настолько, что ховаться пошла. Мне не сподобалося обсиратися. А я нічого зуб. Да, примушайте його обсиратися, кидайте йому гроші. Її примушайте обсиратися. І вона обсирається яскравій. Олег, це треба у слухавках. Олег, це треба кидати все одно йому гроші, тому та альошти мої. Так, О! пошла тирабонькать. Ты смочки давай дергай. Что ты? Дергай смочки. Эп. Троси. Тросись. О, а тебе кривишка тирабонька тебе. Тирабонька обои. Да. Кола тирабоньку. Был Тирагвалту. час, стырники. Языку быстрее приравнали словенщину. Які... З яким язиком порівняли би? Якою мовою? Що ти? О. Як воно? Що ти? Як яно? Освоївся трохи. А курва, що ж ти приперся? Ти сказав, що тебе видать не буде. Володя, я приніс горілку. Не лякайся. Не лякайся, я прийшов по свої речі. Вже не молодий. Уже не молодий, починаю забиватися, де що поклав. Так а що ти стоїш? Як громом прибитий. Сядай, вип'єм по 30 грам. Куби ще зробити? Що ти робиш зараз? Я тобі пирожков приніс з вишнями. Щоб Ти, бядак, тут не зголоднів. Ну, за знайомство. Возьма. Будьмо. Очі пічу. Лякаться, так кажуть. До якого до якої мови була подобна? Увечено. Як там написано? На оригіналі. О. Пусте приравнали словенчину. Гэта як шчыра, гэта як чэшская, але больш падобная на беларускую. Ну, типу того. Таму што ёсць у ёй крыху больш лексікі.
нібыта. І калі яна вымаўляецца, яна больш фанетычна рус. Калтучэшская бліжэй. Ну, гэта мы не ведаем яшчэ куды націскі ставяцца. Калі хтосьці размаўляе па ну, Знаёмы голас актора гэта украінскі стрымер Так. адышоў. Не памятаю Так, нік, але так. Высен. Давай. Ну, за знаёмства. Дзіду. Ось. Гурочак, вось табе гарэлка, гурочак. Не, усё. ну гурошек. Не. Ну, давай, спачатку бабка. Спачатку. Давай, бабка. Трэба Гурочак. гурошек. Закусвай. Бяру. Знаєш, Ведаєш, буває, я сумую по своїй хаті, по господарці. за господарством. Іноді хочеться Часом хочеться повернутися. вернуться. Але Давай, другая за саброўства. Мне вельмі падабаецца, як па-украінскай тут друга за друга. Кузьма. Возьма. Очі пічу. Навучила дрен. А що ж ти думала? Огурок. Рок. Ой, яшчэ мяне павяло. Хороший ти Добрий ти хлопець, дарма не балбошаш. Была бы меня внучка, дал бы за себе. Без питання. Дід. Такой. Внучку возьмеш. Возьму. Жить самотно, дурная задума. Третє за кохання. Будьма. Будьма. О! Все, с дедом напились. О, Ты пить давай, ой, ну что ты а на геймпаде тяжко. уже не трапляешь по Ты не шклянце, трапляй. все, Ой, філіжанці. огурочок дай, огурочок. Старий гурочок. Урок йось. Зараз гурошком ще не потрапиш у рот. Траплю. Курком у рот я потраплю. Во, Рентарас. Пицца. Все, день скончился. Мы... Ча. Спать. Ні, Спать. ні. Мне знову будуть гэта лякаць. Виходь. Лякаць будуть, не хочу. Женщина. Виходь. Женщина, не пужай меня. Ти неси. Буду. Буду, курва. Ты меня не спынешь. Іди. Праворуч. Напевно, там зараз гэтыя. Курвадікі. Иди, хочу курва. Глядзі, праворуч. О, рохкаюць. Курвадікі. Якая ёсць найлепшая водка ў Беларусі? Курвадики. Ля. Так, чатик, якая лепшая водка ў Беларусі? Куды? Сваяк? Блакитный. Блакітны сваяк, ось. Курвадики. Курвадики, вы шо? Каб на Лібокі была больш-менш нармальная, или... А шо? Всё, Куды? до вогнішча наступнага. Эй, спужать меня, я не хочу. Ось, Хочу. сваяк сіні, сваяк чырвоны, гэта класна. Страшно. Татранський чай, алева воровичка. Зубрувка яшчэ нормально, як і ў Польшы зубрувка. Я не хочу у лес, ты шо дурны? Дурны лес, куды побег? Якую сам зрабіў? Ага. Свая, ну ты типу так, лепшая водка ў Беларусі, гэта якую сам гоніш. Гэта, ну, гарэлка. Самагонка. Там со змеевиком, там все выпарваешь, як трэба. О! Хлебный дар нормально. Ой, бульбаш фу. Бульбаш просто за назву я не брал, бо гэта фу. Бульбаш, хто не ведае, гэта тое ж самае, што на украінца казаць слова на ха. Якія дзяўчыны класныя. Варики подобные маски. Мгм. Я себе хочу такую. Дорос. Нормальная тусовка. Это купальник. Б-ворд і Х-ворд, так.
нормально купали, ну, купальское Всё. вогнище распалили. Аска прийшла. Аска пришла. Чичень. Чича, Всё, ранок прийшов. ранок прийшов. Ой, Правильно, ранок? Так. так, ранок. Окей, давай тоді на гэтым будем разыгрывать ключики. Так, я знайду Чичу, почекай. Спочатку Чича. Чича. Спочатку Чича, після бізнес. Чича! Так, Чича! в этой водке святкуюсь дожинки, ну. Ман. Чича. Ну нема здесь. Тут? Не. Ні. Може, каля Для коровы. колодежа? Каля колодежа погляди. Погнали. Палі у жніўні, ну, слухай. Нормально. Головне адзначыць. Так, отсвяткаваць і ўсё. Неважно калі. Няма Мы ж дагэтуль чым. так і не адсвяткавалі нормально. Так, можна, Ну, так. можна пасля... Ну, А. ти дасте мне морозулю. Добре. Дзе Чича? Нема Чича. Чича! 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 Кись-кись-кись. Могу поїсти без... Кать-кать-кать. Я думаю, Чича котка самостойна. Со Рабонь, своими. бонь-бонь. А ты тираб. Заборонили? Заборонили? А, купали заборонили? Ну, в Беларусі зараз забараняють усе беларускае. Політика знішчэння беларускасці. Думаешь, будзе там сидеть 10? Ну, може, і покинем її у спокої. Ясно. Добре. От кого голландський штурвал? Може, каля винограда яшчэ сидеть? Ось виноград. Иди там. Ой, боже. Зараз слово виноград. Какой триггер? Вам Расповедешь? голодуху триггернула, не треба. О, так само. здравствуй, чужая милая. Ні, там це інша пісня, їх дві. Єдиноросне, ти не повіриш. Ю, российская. Ю. Ах. Все, Кретей Чиченька відпочиває, тому ми її шукати не будемо. Гуляй, кись. На Ютуб что не заборонили? Я бачу новини так. Заборонили святковать купальню. Все. Давайте. Не, напевно, мне не к этой песне. Какую мы песню включим? Да. О. Ах, ну шо, апошні шанец. Так. Дригва. Дрыгва толькі за біці. Так, апошні шанец. Пішыце дай хутар. Хоча долучыцца да раздачы. Кермит, давай это, отсветляй там дискошарами. Рами. Это дискошары Кермита. Так, не, ну. Не дай хутор. Не хочеш хутор? Не, хутор всім потрібний. Всім хутор. А гэта, Ну, а гадзіннік-то тікае? Годинник. Так. Гадзіннічак тікае, у тебе хутора няма, а у сусідкі ўжо ё. Так. Так что Ну, бери хутор. Трэба хутар. Бери хутор. У твоих Бери дядоў быў, прадзедаў быў. А у тебе был. что? Во всех был хутор. Правильно, як на окуляры подобны. Это... Ай. Не, я зараз тебе погаюся.
Или б я волосы не сила. То наступний стрім я буду намалюю собі бороду. М. Буду за- Попру тебе не шулю. Окей. Мені не шкода. От прадеда успокой веков. нам засталися хутор. Хуторал. Саме ж хутор. Все кажуть, купи хутор, а ти візьми і віддай хутор. Ось я віддаю хутори. Ми віддаємо вам хутор. Ладно. Ровно будем завершать на этом. Мгм. Так, где кнопка? О. Динамо DB. Так, рецептик. Ой, рецепт ось галушки треба буде зробити. Так, 9. Кожний третій отримає свій худ. Ну что, раз, два. Тисни кнопку. 3. Couch potato. Ауч потейто. Наші переможці Кривіч, Ліда Фенікс і Ауч Потейто отримлюють свої ключики. Сьогодні. Кожний Отдали третій. хутор. Отдали хутор. Так, Так. і Метеогори ще отримав Так, сьогодні і хутор. Метеогора отримав хутор. Так, зараз я буду досилати ключики. Випросив, так, випросив. Зараз. Я отримаю свій ключ. Так, усім по ключику. Ті ви отримаєте у особовку на твічі. Зараз. Так. Где Будьте тут вісп? справедливі. Боже, як складано гэта сковано. Вісп. Так. Віспер. Іда отримує. Так, Лизе дослал. Ауч Потейто. Где тут кнопочка? Ось гэта нас. Open. Так, раз, Виспер. Виспер. Теперь скопировать ключ. Ох. Треба буде наступним разом, коли я буду робити таку роздачу, я зроблю гэта ботом, каб бот автоматично сам робив вісп. Мгм. Ауч Потейто. Твой ключик полетел. У особовку на твічі, глядите. Мгм. І кривіч. Кривіч. Так само зараз. Ключик. Так. ТГ. Ну, я уже тут закидываю. Я у ТГ зараз не знайду нічого. У мене там зараз до холери просто нет отказних повідомлень. Ой, що відбулося? Ну, інсквірував. Дякую за фоллоу. Ти зробив нас ближей до покайовки стрима. Дякую щиро. Можемо робити ще. Ось так. Блін, у тебе ніяка рука велика. Ось так. Ей. О, Можна так ще робити. Ну, ось. Так. ага. Во. Дякую за фоллоу. Ось. Так, ключики ми розослали. Переможці будуть задоволені, сподіваюся. Гуляйте у гульню, білоруська локалізація есть. Ви молодчинки. Так, водички выпить. Мем показать? Мем я могу показать. Так, зараз буде мем. Ну-ка, п'ємо. Зроби гэта. Гэта ты, Гэта Ліда на хутары такая. Так, Ліда на хутары, якая ўжо ведае, што там нейкая жопа адбываецца, дзед такі падыходзіць, і яна такая. Выродок, курва, матку твою, иди сюда. Что, хочешь меня шукать? Так. Я сам тебе шукать Так, буду. хочаш чышу пакрыўдзіць? Да я тебе самого пакрыўджу. С собаками соседними лается. Так, водички выпить. Это у... Так, водички. Так.
Куды? Ну все, Куды полетим? значится, на гэтым будем завершать сённяшні. Угу. Я спадзяюся, што я была вельмі рада ўсіх бачыць. Я спадзяюся, што вы не надта дуже па нас сумавалі. Угу. Ось. Так, куды Так, мы мы полетим? пойдзем підронку. Постараемся час ад часу стрыміць. Не ведаю, вы там напішыце, калі вам спадаецца. Так, я навчора пачала. Хто? Ася стрыміць Ты? докі-докі літаратурны клуб. Можем да яе прилететь. Погнали! Ты ж Вось. так само, табе асобна трэба рабіць. А, так. І карацей, вы там пішыце, калі вам спадабалася такі фармат, дзе мы сидзім пиздзім Да. удвух. Так, я так само буду рэдзіць. Кася? Погнали до Касі. Погнали. По нас сумували. Просто. Ось дуже сумували. Так, я постараюся не знікати надто на Ось. Так. Ну все тоді. Так, Усім бай-бай. Душі відпустіть. душі, Душі отпускай летіть. душі. Давай, летіть душі. Кася. Всім тілом приймаю піва. Я уваходжу у піва, Rozumiem. а я у Cóż, мені. traktuję cię tak, jak Wyciecze zasługujesz po być mnie. traktowana. Піво моєї крові, A півом jeżeli inni дихаю, tego nie wiedzą, piwem żywu. chrzanić ich. Піва. Witanki, witanki! Cześć Todzi! Піва, піва. Witanki! Марки, бачиш, на що Cześć Lidia! Я вже думав скачати стріл, але Ale wstyd! Зараз усі побачать Локі. Ale wstyd! Глядіть, які Локі пригожі. Witanki, witanki! Глядіть, який пригожий хлопчик. Він думає, що він ні, Witam. але він... Nie wiem, czy rozumiecie wszyscy polski. Witam, Może tam witam! Тобі явно не у тему. Witanki! U nas się zaczyna akcja. Już chyba powoli. Да ну я не спужаюся, бачите, Трошки путь. розумію. абсолютно не збужався. Wszystko rozumiem Лучше po його не polsku. зашкалювати, No to dobrze, ні, bo ніхуя. dzisiaj gra, w której Tam miałem wszystko czytać. czytam. Cześć Stalibr Chaotic. Cześć Anibyl, cześć Meta Egori, Ну давай. cześć Brydzowa Haluszka, ahoj, ale nic nie mogę powiedzieć. Ось стільки у мене гулень No так. nic. My tutaj Ось mamy стільки гулень. mieszane community.